Добрый вечер. Добрый вечер. Сёння працягваем гуляць у дыск Elysium. Гэта захаванне, якое было зроблена літаральна для тэста перакладу. Я з ім трошкі пагуляюся, як мінімум. Вось, тое папярэдняе захаванне я пакіну на выпадак нашых пятнічных стрымоў. Што сёння робім? Вітаю, Сануэл, вітаю, Рэгана. Што сёння робім? Галоўная мэта, зноў жа працягваць глядзець сам пераклад, ці ўдала, ці не ўдала, ёсць ли якія праблемы. Зноў жа, яшчэ ёсць такі нюанс. Гэта зараз і версія у працэсе, якую я зараз запакоўваю і яшчэ да канца не запакаваў. Я не жадаю зараз гэта выкідваць з гульні, таму што, ну, зноў жа, я учора не ўсё паспеў праглядзець, калі у нас гульня лясніца, то, ну, лясніца такое можа быць. Вось. Я дадаў пакуль што запакавана ў гульню дыслексічныя шрифты, з імі, як вызначылася, ёсць свае яшчэ нюансы і прыйдзецца з імі працаваць. Я пачаў гуляцца трошкі з памерамі шрифтоў у гульне, канкрэтна не з памерамі шрифтоў агульна, а яшчэ трохі змяніць сцэны, напрыклад, галоўнае меню. Вось гэтае галоўнае меню, як вы бачыце, тут у нас павялічаныя літары, раней яны былі маленькія, вось, я скардзіўся, што яны маленькія, зараз яны вялікія, такога памеру, як і ангельскія, але тут ужо хутчэй выправіць пераклад, альбо трохі іх можа падзменшыць. Ну, у выніку я гэта буду, можа, выпраўляць. Хутчэй за ўсё канкрэтна гэтае меню галоўнае ў новую версію не пойдзе сёння. Вось, я сёння спрабую ўсё запакаваць, калі паспею. Што там засталося? Мне засталося яшчэ тэкстурку запакаваць, яшчэ пару рэчаў. Плюс яшчэ будзем зараз глядзець нейкія праблемы, калі знойдзем. Ну і калі атрымае, ну, у ідэале проста пасядзець, пафаніцца і пабавіць час. Вось. Я, па-мойму, ўжо я захаваўся там, дзе мы потом пайшлі да Куна і прайгралі яму нашу ментальную бойку і заплакалі ў гразі, у брудзе і ў выніку прайгралі гэтую гульню. Гейм-овер сабе атрымалі, так што паспрабуем неяк без гэтага. На вулічным знаку напісана «Ебаць паліцыю». Ну, мне падаецца, мы ўжо глядзелі. «Свінні дадому», назва вуліцы неразборлівая. Так, гэта было эпічна. Так, Куна ўвогуле вельмі круты персанаж. Гэта хлопчык, якога вы павінны ненавідзець. Ён робіць усё магчымае, каб вы ненавідзелі яго. Каб ён з вас здзекуецца, вы абсалютна жаласліва на фоне яго выглядаеце, і гэта вельмі круты персанаж, як такі, ну, паўсплываць на гульца. Вось. Мор — гэта міліцыя угульна Рывашоля. На жаль, перакладчык кантэксту не ведае, таму гэта так і ёсць. Мор у Мартынезе, маладая жанчына падымае вочы на вас. Чым магу дапамагчы? Вы здаецеся здзіўленай. Ён далей будзе сустракацца? Ну, ён будзе там тусіць, плюс-мінус. Ён час ад часу будзе адтуль знікаць, але ён будзе ў асноўным там на задворку тым тусіць. Плюс у яго ёсць, ну, там свая лінія сюжэтная. Просто рэдка можна ўбачыць тут паліцыю. У мяне ёсць некалькі пытанняў да вас. Вядома, чым магу дапамагчы? А давайте ўзгадаем, што у нас увогуле за персанаж. У нас вельмі разумны персанаж з неблагім целаскладам, слабой маторыкай і псіхікай. Для нябожчыка? Так. Набожчыка ўжо залежнасці ад таго, ці здымем мы нябожчыка ці не. Дарэчы, яшчэ, можа быць, налады візуальныя нейкія эфекты, ўсё на месцы, падаецца? Ведаеце што, мне падаецца, я не ўключыў інтэграцыю. Давайте інтэграцыю ўключу зараз. Няхай будзе. Можа, мне будзе жаданне запусціць галасаванне, альбо яшчэ што-небудзь зрабіць. Так. Пашырэнне. Бярем дыск Elysium Companion. Мне яго патрэбна... Так, мне на іншым кампе патрэбна гэта рабіць. Зараз. Момент. Заходим на Twitch. Мне патрэбна экстеншн уключыць. Так вось, зараз у мяне тут. Я сам жа сабе ў вушы пачаў гаварыць. Мне это збіла. Які план? Мы сёння пасядзім, у асноўным пачылім, пасядзім, паглядзім, ці ўсё ў парадку з гульнёй. Гэта запакаваныя новыя шрифты, яны як бы вы розніца ніякай не заўважыце, шчыра, таму што запакаваў я у асноўным самая галоўная змена — гэта дыслексічныя шрифты. Для беларускага пераклада розніца там невялікая. Я запакаваў яшчэ літары для французскай, турэцкай і польскай моў, тых, якіх я прапусціў. Вось, і запакаваў я далёка не з першага разу, таму як атрымалася. Так, наш кампаньён гэты. Зараз налады яго ёсць. І бярем, уставляем.
Не інтэграцыя з Twitch. Ёсць. Ёсць падключэнне. У нас з гульнёй. Што ёсць, насамрэч, з таго, што можна заўважыць з папярэдняга раза, што змянілася. Я пакуль па размове не магу туды залезці. Ну ладно. Пасля гэтага паглядзім. Вядома, чым магу дапамагчы? Нам трэба, каб нас накіравалі. Вядома, куды? Шукаю цела чалавека. Вось пра што гаворка. Показана поўнач. Ён там, на двары. Дзе я? Што вы хочаце гэтым сказаць? Я крыху разгублена. Гэта Рэвашоль, так? Так, калі ласка, спадар. Арыён Мартынес. Аглядаецца, думаючы, што яшчэ сказаць. Гэта перакрыжаванне называюць паўночным рондо. Ён ведае, дзе мы знаходзімся. Ён толькі хоча паказаць, як гэта. Ён проста хоча, каб вы далі, напрамкі нам. Паручнік, здаецца, адчувае сябе неўтульна за ўзроўню дэзінфармацыі. Давайте я вам там не бачна. Нормально? Спіс лідараў. Я не магу вам спіс лідараў нормально перасунуць, таму што ў мяне сраны ОБС час ад часу апошнім часам не дае мне проста нічога з інтэрфейсам мяняць. Ён проста ламаецца. Вось і ўсё. Я нічога не магу зараз зрабіць, таму, вы бачыце, там для вас справа зверху паказваецца, але я не магу гэты спіс кудысьці ў боку весці, перашкаджае. Ось. Як ёсць. У ОБС, карацей, хто карыстаўся ОБС, тыя ведаюць, тых, хто не ведае. У мяне ёсць магчымасць усе гэтыя элементы перасоўваць паміж сабою. Але гэта можна рабіць толькі ў акне прадпрагляда самого стрыма. І вось апошні месяц альбо паўтары у мяне гэта акно прадпрагляду ламаецца нахрен. Яно просто не працуе. Адзінае, як магу паглядзець, што ў мяне там, гэта толькі ўзяць і на стрыме паглядзець. Вось такая праблема. Вось, і перасоўваць я не магу. Учора, напрыклад, працавала, сёння не працуе, яно нейкую такого. Вось, будзем чытаць паміж радкоў. Літаральна, так. Вось. Ён ведае, дзе мы знаходзімся, ён толькі жадае даведацца пра месца. Паручнік, здаецца, адчувае сябе неўтульна за ўзроўню дэзінфармацыі, якую вы праяўляеце. Ён знаходзіцца на поўнач адсюль. Мост, шматпавярхоўка паўвостраў, некалькі іншых жылых будынкаў. Не занадта шмат. Што знаходзіцца на ўсход. Вітаю, гулец. Вітаначкі. Брама да порта і, напэўна, нейкія нелады? Што там было ў арыгінале? Нейкія, безладзіцы там адбываюцца. Мяне не цікавіць мясцовая палітыка, пацкая плячыма. Там таксама ёсць крама Фрітте. Так, што знаходзіцца на поўдзень адсюль. Трохі крамаў мост над каналам. Вядзе на ўзбярэжжа, але, напэўна, пашкоджаны, напэўна, быў нейкі выпадак. Што знаходзіцца на другім баку канала? Узбярэжжа, маленькая рыбацкая вёска і рыбны рынак, але яго закрылі ўжо стагоддзя таму. Рады прылаўкаў пад шырокім дахам, над якім раскладзены на старых газетах кучы рыбы. Вада, усюды вада, ліецца з неба ў цені старога касцёла. Што гэта за рыбны рынак? Не ведаю, пакінуты? Некалі кожнай вясной там было шматлюдна, але цяпер там нічога няма, апрача наркаманаў. Займаюся рэдактурай. Рэдактура ідзе, але зараз у пэўны момант канкрэтна праца ідзе над новай версіяй, але ў ёй рэдактуры не тое, каб шмат. У асноўным зараз была спроба зрабіць, скажем так, палепшыць, дадаць дыслексічныя шрифты, выправіць некаторыя літары, якіх не хапала ў іншых мовах. Плюс эксперыментуецца, гэта канкрэтна перад вамі зараз версія яшчэ якой не ўсё запакавана, напрыклад. І ёсць хібы, якія я перад запакоўкай выправлю. Напрыклад, гэтае меню, якое вылазіць вось злева, яно знатна вялікае. Вось. Гэта я эксперыментаваў з яго памерамі, яго пакуль кранаць не буду, я вярну, як яно было потым сёння ўвечары. Я спрабаваў са шрифтом для дыслексіі, але з ім знайшлася яшчэ адна праблема, якую я пакуль пакіну як ёсць, бо ім увогуле немагчыма было карыстацца, паўсюль квадраты былі. Вось. Але глядзіце, шрифт для дыслексіі, для іх вельмі важна, каб была прастора паміж літарамі. А тут атрымалася пасля запакоўкі прастора паміж літарамі вельмі вялікая. Бачыце, што за халера? Яны вельмі час ад часу вельмі велізарныя прабелы паміж імі, і я не ўпэўнены, ці правільна гэта, ці павінна быць па-іншаму.
Вось я не ўпэўнены, што я павінен гэта выпраўляць і што выглядае не на месцы, таму што яны скочучыя літары ў прынцыпе і ангельскай і гэтым сам плюс яшчэ для як пазней вызначылася яшчэ учора для гэтага дыслексічнага шрыфта патрэбна перакладаць усе тэкстуры таксама. Вось можна код сін спытаць. Я думаў насамрэч да яе прыйсці і спытаць, мне патрэбны хтосьці, хто разбіраецца ў гэтых шрыфтах. У любым выпадку нават зараз гэта лепей чым было, дагэтуль немагчыма было карыстацца імі зусім. Вось праблема яшчэ ў тым, што ну зараз вось як яно выглядае, нават калі гэта выправіць усё, ну там дыстанцыю паменшыць памер, так у некаторых месцах гэты шрыфт усё роўна занадта вялікі для таго, каб памясціцца ў радкі. Таму хутчэй за ўсё пакуль прыярытэт зноў жа я запакаваў, я пакуль пакіну гэта як ёсць і буду займацца гэтым, але зараз хаця бы гэта ім можна карыстацца, таму што дагэтуль гэта было тэхнічна немагчыма. Вось так што буду вырашаць гэта трошкі пазней, таму што запакоўка шрыфтоў займае доўгі час насамрэч. Гэта 3 гадзіны прыкладна запакоўкі. Я ўчора ўвесь вечар я адзін раз зноў памыліўся і рабіў перапакоўку 2 разы у выніку і я ўвесь вечар гэтым займаўся. Ось яна неяк распавядала пра гэтыя шрыфты. Так я калі шчыра гэта за кодсін я натхніўся, што трэба дадаць іх хоць ну у якім выглядзе. Я думаў, што адразу атрымаецца добра, але атрымалось ну хаця бы як. Вось таму я пакуль пакінуў у гэтым стане прыкладна з гэтымі шрыфтамі. Давайте я дарэчы раз што пра тое гаворка, я ў дыялогах не вельмі глядзеў, як яны выглядаюць. Не ведаю пакінуты. Ну ведаеце, у дыялогах яшчэ нармальна. Дахам на якіх раскладзена. Так, менюшкі, то бок моя праблема, я скажу, што гэта выглядае нармальна для мяне. Я не ведаю, я не дыслектык, таму мне складана сказаць, ці добра гэта, ці дрэнна. Трэба ли нешта выправаць, але ён насамрэч вось такі шрыфт. Я карыстаўся тым жа амаль, мне прыйшлося скарыстацца больш старой версіяй таго ж шрыфта для дыслектыкаў, які карыстаўся ў гульне дагэтуль. Гульня выкарыстоўвае Open Dyslexic, так? Толькі выкарыстоўвае 3-ю версію. У 3-й і 2-й версіях няма кірыліцы. Таму мне прыйшлося запакаваць у гульню першую версію. Але ў яе вось гэтай дзіўная прастора паміж літарамі некаторымі настолькі гіганцкая, што я сумняваюся, што гэта нармальна. Вось. Давайте-ка вернем назад. Ёсць. Міхась мне рабіў шрыфты. Я бачыў, што ён рабіў табе, але ў маім выпадку гэта не падыдзе. Вось, я сам магу намаляваць шрыфты, не ў гэтым праблема. Скажем так, я не збіраюся займацца падтрымкай шрыфта, які я сам дамалёўваю. І ў мяне шрыфтоў 9 штук, і ў іх ва ўсіх трэба свае ёсць нюансы і свае памеры. Мне сэнсу маляваць, дадаваць літары, не тое, каб, ну, як бы, там тая, што праблема выпраўлялася, гэта літаральна там 2 літары ў той шрыфты было дадана. У мяне па складанні праблема. Ну, мне усю напрыклад, Open Dyslexic патрэбна ўся кірыліца тады, у 3-й Open Dyslexic. Плюс гульня сама пераапрацоўвае шрыфты пасля таго, як яна іх выкарыстоўвае. Яна выкарыстоўвае гульня, каб вы разумелі, у гульне, калі вы дадаеце, ну тым, як робяцца шрыфты ў Unity, там ёсць 3 рэчы. То бок звычайнага шрыфта, які вы бачыце на старонку паўсюль увогуле, на старонках у інтэрнэце, дзе заўгодна. Звычайна выкарыстоўваецца адзін файлік, TTF. Але ў гульне выкарыстоўваецца 3 файліка на кожны шрыфт. Адзін з іх з'яўляецца матэрыял, які кажа, як канкрэтна паказваць гэты шрыфт. Другі з іх гэта атлас, які трэба зрэндырыць спецыяльна, намаляваць. І трэцяе гэта файлік, які гаворыць, дзе на гэтым атласе з усіх літарак, дзе яны знаходзяцца на гэтым атласе. Каб потым іх паказаць. Там спецыяльны фармат трошкі. Яго магчыма зрабіць з TTF, я так і раблю. Я спампоўваю шрыфты з інтэрнэта, рэндырую спецыяльна вось гэтыя 3 файлікі і потым запакоўваю іх назад у гульню. Хто перамог, я ці шрыфты? Ну, пакуль я лічу, што са шрыфтамі ўсё нармальна. Open Dyslexic атрымаўся не настолькі добра, як я разлічваў, але ён хаця бы працуе, таму што дагэтуль гэта былі проста квадраты. Ён проста немагчыма ім было карыстацца. Мой шрифт захоўваецца ў 3 файлах. Так, у мяне 9 шрифтоў, у мяне ў выніку 27 файлаў. А пасля сённяшняга стрыму Disco Elysium у спісе гульняў абнуліцца? Не, сёння не абнуліцца. Сёння я эксперыментую я выбачаюся, што адказаў так позна. Вось. Ён не абнуліцца, таму што я гэта па майму жаданню я запускаю.
і гэта не як частка, ну, галасавання. Вось. Тым больш, што, блін, я зараз буду трындзець і буду не толькі шмат, можа, не настолькі эфектыўна праходзіць гульню. Вось. На Half-Life адпраўляецца 200 ўжо ў суме. Дзякуй вялікі. Так. Рыбны рынок, не ведаю, пакінуты. Некалі кожнай вясной там было шматлюдна, але цяпер там нічога няма, апрача наркаманаў. Добра. Што на захад? Толькі вада. Глядзець на паверхню, прыжмуроваючы вочы. Мабыць, гэта завецца Марцінескай затокай. Там ёсць некалькі выспаў, але дабрацца да іх складана. Дзякуй, на гэтым усё. Хто вы насамрэч? Я звычайная садоўніца. Класна, а што вы тут робіце? Працую. Як? У мяне ёсць цяпліца там у двары. Паказвае дзесьці за сваю спіну. Хацела там трохі папрацаваць. Вітаю, Вячеславіч. Але, ну, як вы ўжо ведаеце, там ёсць цела, яно вісіць на дрэве. Сапраўды моцна смярдзіць, таму мне трэба рабіць перапынкі. Спакойна, мы тут, каб заняцца гэтым. Хутка вы зможаце вярнуцца да працы. А уявіце сабе, мы такія бярэм і забіваем, просто ніколі не здабаем гэты труп. Вельмі складана сказаць Мартінес, а не Маргінес. Ну, з аўтаматычным перакладчыкам увогуле, ён жа кожны раз па-свойму перакладае і атрымліваецца ўсе гэтыя месцы, там, ну, іх дакладна патрэбна ўпраўляць. І гэта нават я без таго, каб рабіў аўтаматычны пераклад, я чакаў, што мне прыйдзецца гэта рабіць. Я першы эпізод нарэшце закончыў. Не ўпэўнены, што атрымалася выдатна, бо я намагаўся рабіць тэкст блізка да арыгіналу. І як заўважыў адзін перакладчык, атрымоўваецца або калька на ангельскую, або штучная і суха. Яно бывае. Тут, ведаеш, ты ніколі правільна не адкажаш. Але я табе скажу, што табе дапамагае ў гэтым. Тое, што Half-Life у прынцыпе сухі. Ён сухаваты на сказы. Усе персанажы, яны гавораць трошкі сціпла, яны не вельмі эмацыйныя. Вось, і, скажем так, яны нават канструкцыю ангельскай выкарыстоўваюць такія даволі, ну, сціплыя, скажем так. І яны не разварочваюцца. Так што, ў прынцыпе, калі ён будзе ў цябе даволі такі сухаваты, гэта ты не зламаеш як бы арыгінал гэтым. І галоўны герой маўклівы. Так. Яны насамрэч, ну, калі браць ужо так проста ангельскую мову, Half-Life даволі дзіўныя вайбы дае ад таго, як яны размаўляюць, таму што яны размаўляюць трошкі прыцягнута. Быццам бы трошкі момант дэрэалізацыі ў Half-Life ёсць ад таго, як размовы адбываюцца. Я не ведаю, у мяне можа адзін такі, але, ну, там рэальна не тое, каб з табою так па-чалавечы размаўлялі. Я скажу, што адзіны, хто выдае плюс-мінус падобны на чалавека фразы, гэта хлопец, які за камбайна прыкідваецца ў другой частцы самага пачатку, калі вас адводзяць у бок, я не памятаю, як яго імя. Вось гэты хлопец, ён плюс-мінус гаворыць як чалавек. Астатнія проста выказваюць думкі, ведаеце, проста кідаюцца думкамі, не эмоцыямі. Сухаватыя такія. Дзякуй, ветліва усміхаецца. Галоўкам. Так, галоўка, сур'ёзна? Моя галава зараз лопне ад усіх гэтых соляў, якія мне прыйшлося панюхаць. Соляў? Ну, сапраўды. Окей, ладно, там сапраўды солі. Што ўсім з гэтым хайпаліцы ідзе к чорту? Ну, як вы разумееце, зноў жа, ChatGPT не ведае лайнцы, так? І атрымліваецца там, дзе паліцыю нахуй пасылаюць, то тут пішацца хай паліцыя ідзе к чорту. Так, вы бачыце? Здаецца, не разумее. На таблічцы напісана, ебаць паліцыю, паказаць пальцам. Яна выцягвае шыю. Ну, я гэта не напісала, проста сяджу тут. А той другі надпіс «Свінні дадому». Хто гэтыя свінні? На гэты конт таксама нічога не ведаю. Як я казала, не я гэта напісала. Так, гулец. Я думаю, што літаратурнасць будзе апрацоўвацца, калі будзе агучка на гульню. А так я намагаўся, каб ангельская агучка нармальна выйшла з беларускімі сабамі, каб не было такога ж, каб чалавек размаўляе, а сабы кароткія і ўжо закончыліся. Я думаю, што насамрэч лепей рабіць сабы ў першую чаргу. Альбо рабіць агучку паралельна сабамі, каб адпавядала адно другому адразу, альбо падрыхтаваць тыя сабы, якія, ну, проста незалежнасці перадаюць сэнс. Таму што час ад часу перадаць сэнс важней, чым яно трапляла, каб сабы траплялі ў ліпсінг. Сабы не павінны трапляць у ліпсінг.
Сабы не павінны трапляць у пабудову словаў і ў гэтым усім. Адзінае, што трэба баяцца, гэта моманту, калі занадта доўгія сабы атрымліваюцца, і фраза у арыгінале кароткая, і ў выніку не застаецца часу, каб прачытаць длінную фразу. Вось гэта незручнасць. А так ужо нармальна. Вось, нават калі яна кароткая фраза, і ты сядзіш, чакаеш, пакуль персанаж дагаварыць, гэта, ў прынцыпе, нармальна. У некаторых мовах вельмі трэба шмат словаў выкарыстаць, каб перадаць пэўную думку. Вось. І наадварот бывае. Ну, гэта не супадае. Пэўна араматызаваная солі, каб не чуць смурод ад рэшткаў. Хутчэй за ўсё. Я просто, ведаеш, я на ўсё гэта гляджу з поглядам, што хутчэй за ўсё нешта пераклад херню нарабіў. Ось. На гэты конт таксама нічога не ведаю, я казала, не я гэта напісала. Свіня часта ўжываецца ў якасці вызначэння для супрацоўнікаў паліцыі. Гэта неспрыяльная ім назва. Нема прычын для хвалявання, умешваецца паручнік. Мы не сцвярджаем, што гэта напісалі вы. Я думаю, паручнікам я просто буду гаварыць лейтенант. Таму што, у прынцыпе, там у польскім варыянце паручнік, так, але час ад часу лейтенант таксама ў польскай. Пры гэтым у ангельскай, наколькі памятаю, там заўсёды лейтенант. Так, лейтенант. Добра, ўсё ў парадку. Я не пісала. Адхіляецца назад і расслабляецца. Я пабег. Вядома, я не буду спыняць вас. Выцірае свой лоб жоўтай, як канарэйка, рукавіцай. Добренько. Мы да куну тады збегалі, так? Давайте пойдем куда-нибудь. Блин, нам трубку трэба зняць. Унутры ёсць бутэлька. Калі б у цябе была торба, ты мог бы іх узяць. У мяне няма торбы. Што гэта? Рудес Гислен. Там неяк паказаць можна было ўсе аб'екты інтэрактыўныя. Вось. Так, куна пакуль баімся яго. Яшчэ ў перакладзе заўважыў, што тэкстурка вось тут паблізу упаўзла ў бок. Зараз мы да яе падыдзем. Над літарай R відаць карону, пад ёй не паспеў прачытаць. Гэта лагатып горада Рывашоль. R з каронай. Давайте зараз з куну не размаўляць, спецыяльна сляды паглядзім. Запах нагадвае гнілое мяса і скіслае малако. Тут раскладаецца чалавечае цела. Вось тут павінна быць прадзяўбацца, калі у нас хопіць уважлівасці, мы можам пабачыць, як тэкстурка паехала трошкі. Трэба будзе паспрабаваць змяніць, ну, іншую тэкстуру, карацей, упіхнуць. Таму што дзіўна, ну, яна павінна была супасць. У гразі відаць шматлікія сляды абуткаў рабочых ботаў. Тут магло быць ад 6 до 12 чалавек. Візуальны калькулюс. Прайшлі. Бачыце, вось гэта ды-стоп, 8 пар. Вось, яно як бы перакладзена, але як бы там поўнае, яно нармальнае, просто чамусьці ненармальна адлюстроўваецца. Вось, пытанне, мне падазрэнне, што гэтым павінны канкрэтна, як ён, іспанская мова, бо ў іспанскай мове гэтыя тэкстуркі, яны іншага памеру. Пры гэтым, ну, мы як бы ўзялі гэтыя тэкстуркі, пераклалі іх, пакінулі як ёсць, толькі вось у іх, я так разумею, ёсць отступы, як нешта падобнае, і ў выніку атрымліваецца вось такая халера. Ось, прыйдзецца пераглядзець, альбо сядзець у самой сцэне вось гэтай гульні, выпраўляць канкрэтна, перасоўваць, павялічваць вось гэтае, ну, месца канкрэтна, каб яно просто было шырэй, каб улезла ўсё. Таму што тэкстурка перакладзена, яна перакладзена дакладна, ніякай праблемы няма. Вось, але вось яно так злезла. Вітаю, Нор-Норе. Вось, можа больш за 12? Не, у гразі круцілася туды і назад 8 пар абутку. Паглядзі на іх па чарзе. Першы. Стандартны рабочы бот з умоцненым сталёвым носком, памер 46. Другі. Тут, што цікава, знікла двойка, ён проста нету ў перакладзе. Стандартны рабочы чаравік з узмоцнёным сталёвым сурагом, можа быць носком, памер 44. 3. Рабочы бот з шипамі і узмоцненым сталёвым носком, памер 43. Четвертый. Стандартный рабочий бот. Памер 45 або 46. Чаму менавіта на гішпанскую ставіў? Для гэтага не было ніякай дакладнасці. Я жадаў, каб людзі, якія будуць гуляць у гульню, маглі як мага больш гулін, як мага больш моў мець у альтэрнатыве. У ідэале я б жадаў, каб беларуская была ўвогуле асабістай. Я ўзяў гішпанскую проста таму, што яна далей ад усіх, ну, скажем так, па рэгіёну. Яна літаральна самае далёкае месца, і мне складана ўявіць сабе беларуса, ну, як бы беларусы ёсць, які ў Іспаніі, так?
Вось, просто патрэбна было абіраць кагосьці, так? Альтэрнатывы была з нашай групоўкі моў, так, каб мне не патрэбна было там зусім калупацца ў якой-небудзь кітайскай альбо нешта такое. Альтэрнатывы былі ангельская, ангельскую я заменіць не магу ў гульне, увогуле, польская, турэцкая, нямецкая, французская, іспанская і гэта самае партугальская, там нешта бразільская, нейкая такая, вось. І іспанская просто я такі, ну блин, як бы там ёсць падобныя мовы яшчэ, то бок, калі што можна скарыстацца там бразільскай, там якой-небудзь, вось, партугальскай. Я так думаю, я не ведаю, я шчыра, я іспанскую не ведаю зусім. Вось, таму не магу нават нічога на гэта сказаць. Вось, і я падумаў, што можа быць запакаваць у тую, на якой менш будзе беларусаў, скажем так. Верагоднасць беларусаў просто будзе менш. Я не думаю, што беларусаў вельмі шмат у Іспаніі. Вось, такое меркаванне. Таму я думаю, што гэта было, ну, вось туды, як бы паспрабаваць. Я не жадаў замяняць польскую, з якой я і так рабіў пераклад. Ангельскую я замяніць не магу. У Германіі, Францыі, можа быць, хтосьці будзе гуляць у яе і жадаць павучыць іншую мову, скажем так. Таму што некаторыя людзі выкарыстоўваюць дыскерізіум як спосаб, як вывучыць мову. Ну, літаральна, яны бяруць мову, якую яны ведаюць, і гуляюць паралельна, вось карыстаючыся гэтым перакладам, ну, з перасоўваннем, каб пабачыць, што там адбываецца. Вось, на жаль, ну, пакуль пераклад не настолькі ідэальны, каб па яму можна было бы вучыцца, але гэта вельмі крутая здольнасць, якую я жадаў, каб яна засталася. Ну, каб гэта можна было такім чынам карыстацца. Дарэчы, наконт тэкстуркі, бачыце, калі яна замяняецца, канкрэтна ў іспанскай, там чамусьці яна вельмі маленькая, яна прыжатая. Вось, трэба будзе проста, хутчэй за ўсё, гэта праблема нават не тэкстуркі самой, а памера вось гэтай халеры. Трэба будзе яго змяніць. Ёсць іспанка, якая выкладае беларускую мову. Я ведаю так пра яе існаванне. Але яна ведае беларускую мову. Я ведаю пра каго ты гаворыш, як бы цудоўна, ачмурэнна, просто у мяне было патрэбна абраць з найменшага зла, скажем так. У мяне выбар быў у любым выпадку. Я незадаволены быў бы ў любым выпадку. Якую б мову я не абраў, таму я лічу, што ідэальны варыянт, калі я змагу запакаваць нейкім чынам гульню так, каб яна чыталася, і пры гэтым гэта дадалося як асабістая мова ў выбары моў. Верагоднасць гэтага вельмі нізкая, гэта складана. Ну, гэта складаны працэс, гэта шмат этапаў, і пры гэтым не факт, што яно нармальна будзе чытацца потом. Ну, хутчэй за ўсё шмат тэхнічных праблемаў з'явіцца. Я бы лепей прывёў зараз пераклад да добрага стану, і потым ужо задумаўся над тым, каб паспрабаваць яе як новы пункт у гульне зрабіць. Таму што там магчыма, я нават знайшоў дзе. Праблема ў тым, што потым гульня нармальна не счытвае шрифты. Ну, ні шрифты нармальна не счытвае, ні тэкст нармальна не счытвае. Яна крашыцца проста. Вось, вызначыць, чым праблема, становіцца складана. Ой, стандартны рабочы бот, памер 45 альбо 46. Пачакайце, колькі дакладна іх? Вы не ведаеце. Гэта ўсё роўна цуд, што вы ўмееце адрозніваць гэтыя сляды. Холад павінен быў захаваць іх у гразі. Лічы далей. 5. Яшчэ адна стандартная рабочая бутса з узмоцненым сталёвым носком. Памер 44. Нешта дзіўнае. Сляды лёгкія, як пяро, роўны крок. Такой жа тып абутку, але памер 41. Мужчына ці жанчына? Немагчыма сказаць. Гэта таксама мог быць нейкі падлетак. Крок мала характэрны. А я даволі добры ў гэтым, не? Вы не слабы. Гэта калі б увесь свет пацямнеў, пакрыты тонкім пластом неістотнасці, сярод якой дзіўна, але і прыгожа гараць гэтыя сляды ступняў. Падлічы астатнія. 7. Выразны адбітак стандартнага рабочага чаравіка, памер 46, аднак адбіткі 2 разы глыбейшыя за іншыя, больш за 200 кілаграмаў націску. 8. І чарговы стандартны рабочы бот, 44 памер. Пратэктар падошвы, аднак няроўны. На правым боце ён больш гладкі, больш зношаны. Колькі чалавек, пытаецца паручнік, ён сачыў за рухамі вашых вачэй. Варыянт 400 мільёнаў. 8. Дык я моцна памыліўся, налічыў 20. Тыя ж самыя людзі ходзяць туды і назад. Ніколі не быў у гэтым лепшым. Далёказорнасць, паказвае на свае акуляры. Бачыш нешта, што вылучаецца? Так, вось гэтыя, дзіўная рэч, больш гладкая падошва, чым другая. Цікава, назовем гэта след дзіўная падошва. Так, у вас ёсць якія-небудзь ідэі, Літва? Хтосьці абслугоўвае сваё рабочае месца з дапамогай педалі? Напрыклад, цясляр у порце? Задумваюцца на імгненне. Ці бубнач?
А чаму не вадзіцелі? Там літаральна корка паблізу. Бубначак гэта глупства. Ударнік выкарыстоўвае толькі правую нагу, каб выбіваць рытм на барабане, тлумачыць ён. А затым замаўкае і ўзіраецца ў паглыбленні ў гразі. Ты маеш рацыю, гэта глупства. Можа, гэта быў кіроўца? О, вось добрая думка. Кіроўца зношваў бы правы бот перад левым. Педаль газу знаходзіцца справа. Кінуць галавою. Другі, пэўна, цягнуў труп. Хутчэй за ўсё так. Я толькі што падумаў дакладна тое самае. Здаецца, што ён цябе не слухае. Замест гэтага ён глядзіць на поўдзень. У бок дарожнага затору. Транспартныя сродкі не выдаюць ніякіх гукаў, іх рухавікі выключаны. Мы павінны паглядзець на гэты дарожны затор, праверыць, ці няма там кагосьці, хто мог быць патэнцыйным падазраваным. Гэта ж, напэўна, разважлівы падыход, правда? Так, разумна. Лейтенант запісвае інфармацыю ў свой нататнік, пасля чаго вяртаецца для следаў у гразі. Ёсць і цяжкія следы, як пасля 200 кілаграмаў. 200? На момант зацішыўся, задумаўся. Можа, гэта сумарная вага двух чалавек? Хтосьці нёс звязанага? Скажам, салідны рабочы, які нёс падобнага па складзе мужчына, які павінен быў хутка павіснуць на дрэве. Можа мець рацыю. Ён можа мець рацыю. 200 кілаграмаў жывой вагі гучыць малаімаверна. А не, гучыць і націск. Ну, сапраўды малаверагодна. Адзін з іх нёс яго. Так, гэта магчыма. Лейтенант адзначае нешта ў сваім нататніку. Ведаеце яшчэ, якой момант я заўважыў у гульне, толькі тады, калі я, займаўся тэкстуркамі. Бачыце вось гэтае працягнуць? Кнопачка. Так. Яна указвае на то, што наступная рэпліка будзе ад думкі ў галаве, якая з'яўляецца з групоўкі розума. То бок блакітная, вось гэта мая разумнасць, логіка, энцыклапедыя, рыторыка альбо нешта такое. Толькі тады яна змяняе колер. Ведаеце, адкуль я ведаю? Бачыце колер? Калі у вас звычайна далей працягнецца размова, яна будзе проста чырвоная. Але калі ёсць разводы каляровыя, і в залежнасці ад таго, які колер, будзе ўказваецца на групоўку думак. І таму мы націскаем працягнуць і атрымліваем логіку. Блакітная якраз. Але чаму? Задаваешся пытаннем, чаму трэба было яго несці? Так, маглі выкарыстаць часовыя насілкі альбо проста падвесці яго пад шыбеніцу. Так. Лейтенант грае на бубнах. Мне цікава, адкуль яго гэтая думка, так. Так, магчыма, ахвяра не пагодзілася. Ну, калі б ён не пагадзіўся на ўласны лінч, яго хутчэй за ўсё вырубілі. Можа, ахвяра не была ў свядомасці. У такім выпадку насілкі былі б яшчэ прасцейшым выйсцем. Альбо яго маглі перанесці два мужчыны, узяўшы пад пахі. Так ці інакш гэта пытанне на будучыню. Што яшчэ бачыш? Так, лёгкі крок, памер абутку 41. Жанчына ці дзіця? Можа, гэта жанчына? Можа, гэта дзіця? Так, можа, гэта жанчына. А чаму ты не ўсталюеш мод, каб болей скілоў размаўляла? Я просто не стаў гэта, таму што сёння не сэнс у тым, каб праверыць усё. Сёння хутчэй я як бы ўжо пратэставаў мод. Ну, зараз ось бягучую штуку. Гэта не канчатковая версія, я сёння яшчэ буду дазапакоўваць сюды. Тут не хапае пэўнага ўсяго. Да халеры чаго, насамрэч, не хапае. Вось, але сёння мэта не праверыць пераклад, а хутчэй пагуляцца, ведаеце? Просто мне хацелася ўвесь час пагуляцца ў Disco Elysium, але я такі, мне патрэбна тады падрыхтаваць спецыяльна, ну, каб гульня працавала без мода. Ну, як бы накаціць канкрэтна стары мод, каб ён дакладна вось усё ў парадку было. Альбо яшчэ што-небудзь. Я неяк так атрымліваецца, што як бы хочацца проста пагуляць у гульню. Вось. Я неяк да гэтага не дабіраюсь. Таму я зараз проста хутчэй адпачываю. Альтэрнатывы сёння я хістаўся літаральна за хвіліну да пачатку стрыма. Я ўсё яшчэ хістаўся, я думаў сёння запусціць Citizen Sleeper 2. А ў сваім сэнсе трошкі падобна на Disco Elysium гульня. Вось. А чаму тады не з моманта ля царквы? Ля царквы? А мы ж не дайшлі да царквы. Ось, мы ж літаральна паразмаўлялі, мы з трупам не даразмаўлялі, і ўсё, у нас адзінае захаванне там засталося. Ось. Добра, адкуль ты ведаеш? Ведае, як цяжка распазнаць пол па памеры кроку. Я проста гавару выпадковыя рэчы, гледзячы на дзіры ў гразі, не маю паняцця, адкуль усё гэта ў мяне бярэцца. У парадку, працягвай. Як ты думаеш, калі тут пакінулі гэтыя сляды? Можа, тыдзень таму? 7 дзён пасавала б да часовых рамак пададзеных асобы, якая паведаміла пра павешанне.
Гэта немагчыма. Адкуль ты ведаеш? Праверыў прагнозы надвор'я для ўзбярэжжа Рывашоля за мінулы тыдзень. 7 дзён з тэмпературай ніжэй за 0. Дзень раней, значыць, дзень, калі адбылося павешанне, быў апошнім з дадатнай падыходзячай тэмпературай. З цёплай тэмпературай. Дадатнай. Зноў правільны адказ. Адмоўныя тэмпературы падтрымлівалі б сляды ў добрым стане. Уся гэта мітусня тут магла адбыцца тыдзень таму. Просто казаў, калі пераможа дыска, ты працягнеш бліжэй да канца гульні, дзе спыніўся. Не, калі пераможа дыска лідзі, мы працягнем з трупа. Я думаю, мы зараз сёння нават і абгонім нашы па пятнічным стрымам, які быў. Вось. У мяне няма захавання. У мяне літаральна няма захавання таго, дзе я забраў усё ў гульне максімальна. Вось, на жаль, у мяне яго проста не існуе. Мне патрэбна праходзіць гульню з самага пачатку. Альбо шукаць у інтэрнэце, чысці яшчэ захаванне, што губляе сэнс гульні ўвогуле для мяне. Таму што, тут, ведаеце, яшчэ зноў жа, калі толькі перакладам гэта займаешся, даведаешся пра мелкія дэталі. Напрыклад, шмат фраз у гульне насамрэч маюць свае альтэрнатывы, якія адрозніваюцца літаральна ў пару словаў. Я думаў, што гэта не выкарыстоўваемы тэкст, але потым, калі пагуляў, я зразумеў, што ён выкарыстоўваецца ўвесь. Справа ў тым, што фраза трошачкі на пару словаў можа змяніцца ў залежнасці ад таго, як вы, напрыклад, вы даведаліся пра нейкага персанажа, і параўнанне з ім з'явіцца ў падказцы аб прадмеце. Вы там нешта прыйшлі да высновы, што вы там суперзорка коп, і у вас з'явіцца яшчэ канкрэтна і камбінацыя з гэтага ўсяго. Там да халеры такіх фраз, якія амаль аднолькавыя, яны літаральна асабістыя поўнасцю фразы, але яны маюць з'явіцца она у вас ці не, залежыць ад таго, што вы зрабілі яшчэ некалькі дзён таму назад, і гэта не абавязкова сюжэтныя рэчы, гэта рандомныя рэчы, партрэт на сцяне, вось такое. Так, зноў правільны адказ, адмоўная тэмпература, так, гэта будзе падтрымліваць. Як ты думаеш, што тут здарылася? Я пра гэта думаю. Група людзей прынесла нешта цяжкае пад дрэва, адзін з іх нёс ахвяру. Яны круціліся тут, асабліва пад дрэвам. Потым павесілі яго і сталі паўкругам тварамі, звярнутымі ў яго бок. На першы погляд гэта нагадвае лінч. Праўда, усе стаялі тут у шэрагу і глядзелі на дрэва. Так, усё так добра падыходзіць, прынеслі яго, павесілі, паглядзелі, як звісае. Лёгка. Думаю, што мы сярэдні поспех. Так. Ага, мы ледзь-ледзь прайшлі гэтую праверку логіцы. Думаю, што мы ўжо добра ведаем, што тут адбылося. Паручнік жмурыць вочы, пра нешта думаем. Так ці інакш, ён падсумоўвае. Што яшчэ? Мы ўжо ўсё абмеркавалі. Оп, наша думка скончылася. Нібы суперзорка. Думкі ў гульне, для тых, хто не ведае механіку гульні. Зараз там тэкст яго разбярем, а потым ужо распаведу ўвогуле. Кажа, што свет не гатовы да рок-н-рольнага паліцейскага. Ніхто не хоча, каб дзяржаўная манаполія на гвалт змешвалася з павагай годнай знакамітасці. Яны маюць нахабнасць ведаць, што небяспечна для дэтэктываў было б станавіцца паўбагамі і займацца сексам з амаль непаўналетнімі дзяўчатамі з вокладак. Яны лічаць, што гэта было б шаленствам. А ты адказваеш на гэта. Пофіг вам і памрыце. Такім стрыманым тонам. Усе вы не маеце паняцця, наколькі добрымі будуць гэтыя паліцейскія. Яны вырашаць хоць бы і 20 спраў у дзень. Паліцейскія будучыні будуць як астрафізікі, ці прэм'ер-міністры, ці прарокі, а ты з'яўляешся першым з іх. Так, што мы ад гэтага атрымалі? Цана махлярства перад сабою. У нас знізілася логіка. Падвысіўся максімальны ліміт навучання для візуальнага калькулюса, пераканання, электрахіміі і асваення. Асваенне ў нас у арыгінале што? Composure, постаць. Добра. Няхай думка застаецца, пакінем яе, хоць і логіка ў нас упадзе. Наконт таго, што можна ўжо зараз заўважыць з паляпшэння. Ключ ад пакою нумар 1. Папярэдні раз у нас літарка нумар не была запакавана ў гульню, зараз яна запакавана. Гэта вырашае ўсю праблему. Плюс я запакаваў яшчэ даволі шмат дзіўных літар, калі шчыра. Это вельмі дзіўныя літары. Я даведаўся, што ў турэцкай ёсць літара як і, толькі без кропачкі зверху.
Яшчэ я даведаўся, што ў гульне чамусьці на беларускім перакладзе ёсць некія літары, якія, нахрен не выкарыстоўваюцца ні ў воднай мове, аб якой я чуў. Каб вы разумелі, ёсць ангельская літара Т, гэта просто ChatGPT просто прыдумаў літар. Ну, як не прыдумаў літар, ён то ўзяў існуючую, але просто я такой ніколі не бачыў. Выглядае як ангельская літара Т, ось пішце там справа зверху. Ну, он ніхай не бачна, у меня там спіс лідараў. Давайте спіс лідараў я перанесу. Я прыкладна вам спрабую ў паветра намаляваць сваю думку, і гэта ў мяне не вельмі атрымліваецца. Давайте сюды. Куды-небудзь, каб не перашкаджала потым чытаць. Дарэчы, ажыў прагляд. Ну вось, глядзіце, выглядае прыкладна так. Чаму не паказваю? Паказваю, не, ўсё нармальна уходзіць на стрым. Як літара Т, вось так вось ідзе. Вось ангельская, уявіце сабе ангельскую літару Т, і ёсць косачка над ёй, толькі не зверху, а нахрен збоку. І атрымліваецца такая вось херня, чалавечак, у якога рука такая ўверх паднятая. Вось такая літара Т. Яна есть у беларускім перакладзе, яна не распазнаецца, таму што гэтую літару я не запакоўваў у шрифт. Вось, нахрен гэта, я просто выпраўлю пераклад. Калі дабяруся. Вельмі дзіўная халера. Што гэта у нас? Механізм калаўратоў акісляецца ўжо на працягу некалькіх гадоў. Вынч механізм. Пад'ёмны механізм ужо акісляецца некалькі гадоў. Так, хтось спрабуе вырошчваць у гэтай цяпліцы зёлы. Добра. Ну што, спрабуем самі сябе забіць, так? Не, ведаеце што? Давайце здабудзем сабе нешта для падтрыма настрою, каб мы нахрен не памёрлі ад таго, што паразмаўляем з Куно. У краму збегаем. Тавары з грузавіка былі гультаёва раскіданыя па навакольнай тэрыторыі. Гэтага хлопца пакуль прапусцім. О, маральны дух, ідэальна. У нас ёсць магній. Мы, можа быць, вытрымаем бойку з Куно. Не туды. Есть яшчэ сметніца. По-моему, з ёй можна... з ёй можна было размаўляць. Паштовая скрыня. Паштовая скрыня пост-авентюр'ер. Была цалкам размалявана графіці. Калі глядзіш уважлівей, заўважаеш на яе пярэдняй частцы дзве дзіркі ад куль. Добрая паштовая скрыня. Пагладзіць скрыню. Скрынка выглядае задаволенай. Надпісы «Жры гаўно, свіння». Окей, добра. Матюкі упрыгожаны каронай СНГ. А таксама Дженні Шалава. Бейсцета скрыню. Што? Байсецета. Ну, добра. Я не ведаю гэта. А жоўты колер гэта любы... жоўтая наша маторыка. Як яна? React, як яна полностью называется? Моторика, так. Увесь гэты радок, калі хтосьці з іх пачынае гаварыць, з тых 6 персонажаў унутры галавы, то наступная гэта будзе жоўтенькая. Ну, яны жоўтенькія у нас. Так. Даруй паштовая скрыня. Паштовая скрыня, здаецца, перажывае катарсіс, адчуваецца нават удзячнасць. Ты таксама адчуваеш яе. Прозрывай тебе дрыжыкі. Окей, тебе бяруць дрыжыкі, глытаеш сліну. І ты раптам гэта бачыш. Над усімі іншымі графіці хтосьці лязом вельмі вострага нажа выразаў словы. Рывашоль назаўсёды. На Mass Effect 2 за злачынца адпраўляецца 1000. А я нагадываю, што сёння ў нас скончваецца галасаванне на пятнічны стрым, то бок на заўтра. Мы вырашаем, во што мы будзем заўтра гуляць. Ці будзем мы рамансіць скрыню? Мы уже яе зарамансілі. Мы то яшчэ раман так скрыневы. Дайце ка мне момант, зазірну, што ў нас па лідарах. Mass Effect за злачынца на першым месцы. На другім месцы Герой мяча і магіі, моцы і магіі 4, 36-100. На трэцім месцы Дыск Элізіум. На чацвёртым месцы Mass Effect 2 за героя 34 тысячи. И на пятом месте Hearts of Iron 4 Fallout Mod 3200. Герои 3 Armageddon за Conflux. Мне цікаво, что где они. 15100 на их. На Broken Sword отправляется 2500. Нагадываю, як працуе голосование.
У любого гледача на канале, хто знаходзіцца на твічы, у вас ёсць, там, дзе можна ў чаце, дзе можна адсылаць паведамленні, у вас ёсць кнопачкі. Адна з іх паказвае, колькі у вас дайсікаў зараз. Там ёсць малюнак дайса фіолетавы такі. Вы можете націснуць на яго і можна там узяць узнагароду. Калі вы бярэце ўзнагароду, гэтыя дайсікі будуць пераходзіць пункты канала. Яны будуць пераходзіць на... Вы абіраеце ўзнагароду, уводзіце назву гульні, якая вам цікава, і колькасць дайсаў за гэтую ўзнагароду пераходзіць на рахунак гэтай гульні. Тая гульня, якая ў чацвер увечары, то бок праз гадзінку прыкладна, становіцца на першым месцы і таймер скончваецца, у тую гульню мы будзем гуляць на наступны дзень, у пятніцу. Пры гэтым пераможца падае ў самы низ спіса, яна атрымлівае 0 балаў і павінна забірацца ў гэты топ па новай. Астатнія гульні застаюцца на сваіх месцах. Такім чынам, калі у вас ёсць жаданне прасоўваць штосьці на працягу доўгага часу, гэта увогуле у гэтым і стратэгія, скажем так, вы можете працягваць на працягу шматлікай колькасці тыдняў. У нас на мараль, трэба быць пільным. Так, я вось таму і баюся з Куна размаўляць, таму што ён мяне апракіне адразу. Mass Effect 2 з героя атрымлівае 10 000. Нейкая складаная схема? Я яе складана, можа, тлумачу. Насамрэч, яна простая. Вы галасуеце, вы дадаеце пункты на гульню, пакуль яна не апынецца на першым месцы ў канцы галасавання. І ўсё. На Half-Life 2 адпраўляецца 100. Напрыклад, зараз у нас злачынец і герой амаль на адным узроўні. У нас зараз злачынец 48 800, герой 44 000. Вось, у нас 2 Mass Effect ў топе. Якая б ні была гульня, калі таймер скончыцца, сёння ён скончваецца, то, зноў жа, праз гадзінку 10 хвілін ён скончыцца. То тая гульня, якая была на першым месцы, яна у нас і пераможца ў яе мы гуляем. На герой яшчэ 9500 адпраўляецца. А мы паспрабуем перажыць размову з Куну. Я жадаю з ім размовляць проста дзеля таго, каб размаўляць, ён нам не той, каб неабходна вельмі. Куну дае рады. Хлопец, які кідае камяні ў труп, не можа быць старэйшы за 12 гадоў. На Half-Life 2 адпраўляецца 100, дзякуй вялікі. Калі існуе нешта падобнае на непрыгожых дзіцяці, то гэта менавіта ён. Яго непрыгажосць амаль вытанчаная, як у Грэмліна. Вось, як заўсёды, у чацвер актывізуецца багатыя. Так. Так, на пакумпі, Куна, крычыць другая дзяцінка з-за плоту. Дзіця, дазволі слова, міліцэйская справа. Адразу ў челес, Куна. Бі напрасткі ў челес. Дзеці цябе ігнаруюць. Далей Twitch любяць у челес. Багатыя бо запасалі. Так, яно так і працуе. Half-Life 2 яшчэ 100 атрымлівае. Вось. Гэта не праблема запасаць, у гэтым як бы і ёсць цікавостка, таму што ніхто не ведае, колькі ў каго балаў. Але зноў жа, працуе ўсё даволі проста. Той, хто больш глядзіць, той больш балаў атрымлівае пунктаў канала. І тым прасцей трошкі прасоўваць наперад. Вось. Mass Effect 2 з герой яшчэ 9500 атрымлівае. І у нас, хутчэй за ўсё. Так, герой прасоўваецца на першае месца. У героя 49 000, у злачынца 48 800. Гледзячы на ўсё, я заўтра ў любым выпадку буду гуляць у Mass Effect. Па выглядзе. Калі што, я буду гуляць у Mass Effect 2 з Legendary Edition, па-мойму, як ён там. Вось у яго я буду гуляць. Карацей, той, які у сабе атрымае адразу ўсе 3 часткі. Вось у яго. У мяне складаны тыдзень, я не хачу вечары пятніцу глядзець на злыдню. Справядліва. Хлопец моцна пацее, яго вочы як чорныя дзіркі, а ніжняя сківіца дрыжыць, нібы спрабуючы адрвацца ад імперыі яго цела. Адрвацца? І вось мне цікава, якія... Ён як бы і гаворыць адарвацца, але цікава, якое бы спалучанне такое падабраць, каб гэта рэальна нашы ўспрыманне спрабуе зрабіць выгляд, што гаворка ідзе пра нейкую там, як калонія пытаецца атрымаць, быццам бы спрабуе атрымаць незалежнасць ад яго цела. Вось прыкладна так. Добра, але што гэта азначае? Дзіцёнак відавочна ў наркатычным стане. Перастань ужываць наркотыкі на маім месцы злачынства. На Half-Life 2 яшчэ адпраўляецца 100. Павызваліцца.
Таксама неблага. Я што думаю? У нас сёння галасаванне, так? Я можа гэтую тэму падыму пасля галасавання, ужо каб не блытаць тых, хто можа новы на канале, каб вы просто эксперыментую зараз яшчэ з дадатковай рэччу са спісам галасавання дадаецца яшчэ адна, скажем так, паўрубрыка. Вось. Это хто ўжо ведае, разумець, пра што гаворка, таму што гэта крыху па крыху ўводзіцца ўсё. Але вось, ну, ёсць карацей, у меня ёсць планы нейкія пэўныя. Граблі, Куна. Кінь у яго граблямі, Куна. Нахуда Куна ведаць, што такое, што за гэта за граблі. Куна не садоўнік. Кім, што мы павінны зрабіць? Мы не павінны нічога рабіць. Я не жартую з такімі сіламі. Якімі сіламі? Пабачыш. Мова, якой карыстаюцца гэтыя дзеці, гэта чыстая, незамуцяная нічым несвядомасць. Такім стварэннем не даносіцца розум. Ну, не данесці розум да гэтых дзяцей. Давайте... У мяне ёсць некалькі пытанняў. Добра. Окей, Куна. Так. Это тело, что ты про яго ведаеш? Набитая свинья. Ну, по типу. Да холеры свинья. Про что ты хочешь запытаться? Нічого гэтай свінні не кажы, Куна. Кім, дапаможы мне крыху, што мы хочам даведацца? Калі б я хацеў марнаваць свой час, а я не жадаю, то спытаў бы іх, хто з'яўляецца ахвярай і як яна тут апынулася. А таксама задаў стандартнае пытанне. Стандартнае, то бок, ці бачылі вы нешта незвычайнае? Альбо ці бачылі вы нешта падазронае? Ты ведаў, хто ён быў? Гэта бляваная ануча, Куна. Чакай-ка. Падымае камень. Куна выкарыстоўвае бляваную анучу для трэніроўкі кідання камянямі. Спрабуе схаваць, што насамрэч не ведае. Справа ў тым, кім ён быў, перш чым загінуў. Куна ведае, што ты маеш на ўвазе, але Куна не стукач. Хістае галавой, відавочна пакрыўджаны. Спрабуеш падставіць Куна, каб той пачаў даносіць на ментоў. Ну, даносіць ментам. Як ён туды трапіў? Мабыць, ён узлез? Куна быў заняты дзе-небудзь яшчэ, калі гэта тут адбылося. То бок ты не бачыў, як гэта здарылася. Чуў, што Куна сказаў? Куна нават не было ў Мартынезе. Куна не было ў Рэвашоле. Куна не быў мясцовым. Рыджынал ён там літаральна. Ну, карацей, не быў на гэтай мясцовасці. Разумею. Дзе ты быў у такім выпадку? Не ведаю, у нейкім чортавым аглядаецца, спрабуй нешта прыдумаць. Ці альбо не ведаю, у нейкім іншым месцы, у начным горадзе. Куна быў у чортавым начным горадзе. Мне падаецца, мы праходзілі праз дыялог папярэдні раз. Няма такога як месца, як начны горад. Гэта гучыць як назва населенага пункта з нейкага слабога фантастычнага рамана. Ну так, Найт Сіці, мы ўжо на гэтую тэму казалі. Кіберпанкам тут трохі пахне. Так, гэта неправільная назва. Найт Сіці не існуе. Да чаго так прычапіўся да Куна, як лапеннік? Ты не быў бы там, дзе быў Куна. Ты не быў у галаве Куна. Хочаш ведаць, дзе быў Куна? Хочаш ведаць, што Куна плануе, халера? Не кажы яму, Куна, гэта безнадзейна. Гэта, блядь, не безнадзейна. Куна будуе горад, начны горад. Гневны горад, горад гневу. Вось так, і гэта не безнадзейна. Ну, безнадзейна, можа, не самае ўдалае слова, але зноў жа я не памятаю, што там у польскім варыянце, ну, з якога перакладалася. Ну, па тыпу, гэта, як не сумна, лейм, карацей, не цікава. Вось. І гэта не цікава, ну, так, не цікава, літаральна. Гэта назва горада Куна. Чапіся ад Куна. Гэта Адрына не мае да гэтага ніякага дачынення. Адрына? Ой, ладно. Я спрабаваць паразумець Куну, гэта нешта па-за маім магчымасцямі пакуль. Немагчыма зразумець, у чым справа, прынамсі, пакуль што. І гэта важна, стане вядома пазней, а зараз канцэнтруйся на справе. Вы бачылі в аколіцы кагосьці падазронага? Толькі некалькі свіней, што нюхаюць у гразі, у брудзе. Паводле Куна гэта вельмі падазрона. Так, кажы гэтаму... Фагарі. Окей, Куна. Здаецца, што ты цяпер фагарі, што б гэта не азначала. Падазронныя пытанні дрэнна спраўляюцца ў такіх напоўненых антаганізмам сітуацыях.
Пра гэта пазней, пакуль давайте пагаворым пра нешта You're іншае. testing Kuno's patience here. Get lost. Мы у папярэдні раз мы прайгралі яму, у сэнсе, што мы гейм-овер атрымалі ад яго. Давайте мы просто з'ідзем. Не, давайте яшчэ некаторае можа быць важна для справы. Ці часта тут гуляеце? This is where Правильно, Kuno plays Сеня? with his Куно гуляе little тут wooden за сваёй shoes. маленькай драўлянай What do you want цягнічкай. with Дык што табе цікава? Што гэта цяпліца там? Dunno. Не Nice ведаю. gardener used Там to працавала work there. нейкая садоўніца. Kipt is a pejorative term Так, used to почекайте-ка. describe Kipt. people of South Seminese or Erie Kipt Upper as- descent. Ага, It used to Гарденер. be a common first Там name працавала in areas of Кіп... Ilmara, Ну, not so Кіптес. much anymore. Садоўніца. Кіпт гэта пеяратыўны тэрмін. Пеяратыўны. Добра, я такого слова нават не ведаю. Педжоратив. Ну, на ангельскай такого ўсё роўна не ведаю, трэба гугліць. Які ўжываецца ў дачыненні да асоб паўднёва-семіцкага ці аэрапагічнага паходжання. Калі што, тут ёсць жа свае тэрміналогія, якая толькі ў гэтым сусвеце ёсць, альбо яна там такая асаблівая, што не вельмі важна ўвогуле, што яно значыць. Раней гэта было распаўсюджаным імем сярод аэрапагітаў з Ільмары. Цяпер гэта ўжо не так. Хвілінку, садоўніца калісьці там працавала? Yeah, that's what Kuno Так, said. Куна так і сказала, яна не вытрымала напружання і пайшла сабе. Куна перажыве ўсё. Робіць глыбокі ўдых смярдзючага паветра. Вочы напаўняюцца слязьмі. Такое нешта для Куна нічога. Гаворачы пра тую маладую жанчыну пры Верлін Рекс, тую садоўніцу. Look, Слухай, Kuno Куна doesn't не explain тлумачыць, Куна shit. кажа, што яму Kuno just падабаецца. says shit. Глядзіць табе ў вочы і ківае галавой, як быццам згаджаецца сам з сабой. Так, гаворыць пра яе. What was she doing in Што яна наогул the рабіла ў East цяпліцы ў сакавіку? Якія садовыя What работы kind of праводзяцца ў сакавіку? gardening is done in March? Я павінен яго пра гэта спытаць, Yes, прыняць it заданне. seems Спытай садоўніцу пра suspicious. садовую работу You ў don't сакавіку. like things being Так, гэта right здаецца now. падазроным. Ты не любіш, калі рэчы падазроныя. Магу мець пазней яшчэ не іншае пытанне, а пакуль што паразмаўляем пра нешта Yeah, іншае. whatever. Kuno doesn't give a shit. Так. Давайте... Пра цела мы ад яго нічога не даведаемся. Марыя і Хуана, хутчэй за ўсё. Kuno doesn't. Давайте сыдзем. У не ёсць ад слядоў яшчэ нейкі сэнс? What do you see? Мы ўжо агледзелі гэта. Не на тое захаваўся. Вось так. Паўнавартасна захаваемся. І зараз у нас пачнецца агляд цела. Гэта надоўга. Адзінае, што мне перакладаць менш будзе, таму мне галава так балець не будзе пасля гэтага. The corpse looks at you with bulging Цела глядзіць на white цябе eyes. вылупленымі белымі вачыма. Твар вакол іх не выглядае чалавечым. Ён спухлы, яго скура вось-вось расчапіцца. Вусны як у рыбы, а язык нагадвае ўстаўлены ў рот кляп. Здаецца, ты затрымліваеш дыханне. Глядзіць A уніз. cargo belt twists his neck at an unnatural angle. The body below Паш is Грэньванд. is Цікава, lifted што яно было на up польскай, што яно так выдало такі Smells результат. in Там, карацей, even гэта... through your clenched nostrils. Не шнур, як ён. Cargo belt. Пояс для пагрузчыкаў, карацей, на якім утрымліваецца. Ён заклёпачка яшчэ так, каб утрымлівацца. Ахінае яго шыю пад натуральным вуглом. Цела знізу здаецца жорсткім. Ад яго заходзіць жахлівы смурод, які пранікае нават у закаркаваныя ноздры. Корд. Ну, вось, так само. Легендарнасць трывалая. Трываласць легендарная складанасць. Пусці свой нос, а не вынітуючы пры гэтым. The smell is Смурод repulsive. агідны, ён пранікае ў твае вусны, ён значна больш моцны і знаёмы, чым ты More чакаў. distant, Гэта хутчэй more ліхаманка, familiar чым than самурод. anything Ён you запаўняе can твой expect. розум і цябе цалкам. More fever than odor. It Паспрабаваць адысці. Не атрымалася. too late. It's Занадта impossible позна, to ты не keep зможаш it. стрымацца. Your Твоё body цела crawls, здрыгаецца, pushes выкідвае з out, месціва страўніка, bursts спазм and за bursts. спазмам. Until a pool of vomit Пакуль lies нарэшце пад underneath нагамі не you, ўтворыцца and your лужа throat на stings ванітаў, from a а тваё stomach горла acid. не пачынае пячы ад страўнікавых кіслот. Божа. It's okay. Нічога, Happens to everyone. нічога. Это здараецца з кожным. Лейтенант падае табе сваю белую насоўку. Пакінь яе сабе. Дзякуй. The hangover is clearly making Пахмелле відавочна ускладняе табе працу. Ты мог бы выкарыстаць наша тыра, каб аднавіць яснасць розуму. Думаеш, ён дапамог бы? Калі ты здольны вытрымаць галоўны боль. Некаторыя супрацоўнікі карыстаюцца гэтым, каб спраўляцца з трупным смуродам. Сёння мы ад ванітаў памром. Вельмі верагодна.
Зноў жа, там ёсць секцыі ў гульні, якія вельмі складана перажыць без альбо здароўя добрага, альбо без добрай маралі. Мараль, напрыклад, я не ведаю, як мы перажывем з гэтай адной маралью, як мы перажывем сустрэчу, я не памятаю, галоўны ў саюзе, карацей. Мужик, там на стул, мы толькі на стул сядзем, мы прайграем там. Там стул, які мараль смокча просто у ноль. Ты так не I can't робіш? handle the Я head. не вытрымаў бы галаўнога болю. It's more likely. Больш верагодна, што ён здольны вытрымаць гэты пах, у адрозненне ад цябе. Добра, адкуль мы яго Young возьмем? woman, the guard Та маладая mentioned жанчына, she садоўніца, used згадвала, што substances. выкарыстоўвала соль, каб задушыць смурод. Кажа ён, кінуўшы галавой у бок If пляцу. she doesn't have Калі it, іх няма з сабой, might be то, магчыма, some things яны or прадаюцца inside. ў суседняй краме сеткі Фрітта. Acquiring ammonia will provide a modifier to the white Мгм. check. Modifiers make checks easier. Active Так. decay. Актыўны It's распад. okay to throw up, officer. Адказвае лейтенант, No one падносіць is кавалак белай ткані да носу. Калі трэба, вы не таюце, афіцэр, ніхто вам гэта не паставіў у віну. Паставілі ў віну літаральна кунаэса гэта адразу. Давайте тады пойдзем, мы ж все роўно гэтага нічога не зробім. Нагадваю, нам патрэбна грошыкаў зарабіць яшчэ. Што у нас па квестах? Глядзець цела ахвяры, заплаціць за шкоду. Ага, а тут на мяне адбіта колькі дакладна я павінен, так? Добра. Тады ідзем да садоўніцы. I can't believe it's snowing again. It felt like springtime just a few days ago. Так. Ці ёсць у вас усё яшчэ тыя солі, мабыць, мне крыху спатрэбілася. Вядома, мне яны ўжо не патрэбныя. А ось, дастае з кішэнькі на грудзях маленькую капсулу дае Go табе. easy on that stuff. Толькі няхай пан не перасцеражыцца, я атрымала жудасны галоўны боль. Калі ласка, скажыце, што менавіта вы рабілі ў сваёй цяпліцы ў сакавіку? Well, Не this might be the last snow we здзіўлена get. адказвае яна, паказваючы на At least I тачку. hope Гэта so. можа быць апошні снег у гэтым годзе. Па меншай меры я спадзяюся на гэта. Snow has nutrients У снезе in ёсць it. пажыўныя рэчывы, everything green дзякуючы up in ім the вясною spring. ўсё зелянее. Прынамсі At так least казала мне that's what бабуля, my grandma усміхаецца always told me. сарамліва. Yes. Think about Так, the думай cheap пра чароўную grandma, бабулю, а не пра not дзіўны the снег. wet snow. Так. Матэматыка, візуальны калькулюс, прыплюшчыць вочы і паглядзець на яе пільна. All you can see Правалілі. is the fact that a Адзіна, што ты skeleton бачыш, doesn't гэта тое, come што from яе your скура мае body. іншы колер, чым That's твая. actually Гэта cool. літаральна ўсё, табе You're прыйдзецца gonna гэта have to выкарыстаць. run with that. У мяне верагоднасць была вельмі высокая, так? Я праваліў праверку і спрабаваў зразумець штосьці выцягнуць з таго, што я ведаю. У мяне гэта не атрымалася, і зараз адзіны варыянт дыялога, які ў мяне ёсць, гэта сказаць ёй, што яна чорнаскурая. Вы чорнаскурая жанчына. What does that mean? Што гэта павінна азначаць, не здаецца, напалоханай. Якую музыку вы слухаеце апошнім I часам? don't know. Ну я не ведаю. Тая, што Whatever's гучыць on the па radio, радыё, I што яна guess. мае гульня са снегам ці сакавіцкім What does this садоўніцтвам. have to do with Нішто, гэта snow проста or тое, што мне gardening in сказаў March? мозг. Okay. Добра. What are you waiting for? Ну чаго ты чакаеш? Спытайся яе пра дыскатэку. Табе патрэбны нейкія новыя нумары, каб выбрацца з гэтага мёртвага пункта. Слухайце вы дыска. Мне патрэбны нейкія новыя нумары, каб выйсці з гэтай мёртвай кропкі. Я б сказал, што не. We should probably proceed with Мабыць, our мы павінны business. заняцца тым, навошта мы Let's прыехалі ў have Мартінес, more перарывае official яе паручнік, то бок лейтенант. Затым звяртаецца да цябе. Калі толькі ў цябе няма яшчэ нейкіх афіцыйных пытанняў. Ну, я пабег. Вельмі важныя рэчы я спытаў, самае важнае. А што у нас яшчэ за квесты, так? Хвіліначку. Хто паведаў нашай міліцыі аб злачынстве, знайсці цыгареты, заплаціць за тое, што мы там паразбівалі. Паведаміць пра знікненне значка. Ага, так. Знайсці алкаголь і выпіць яго і агледзець цела ахвяры. Ну, яшчэ караўкі спець. Давайте пра значок паведамім, таму што ўсё роўна, як бы дзе-нідзе, чым раней мы гэта зробім, тым менш нам пра гэта думаць прыйдзецца.
Before you stands a motor carriage. Перед тобой стоїть моторизований екіпаж, а корпус біло-синій, позначений номером 57. Emanates from the large Вялікі рухавік ззаду транспартнага сродку ўсё яшчэ выпараецца, ён яшчэ не паспеў астыць. This must be Гэта, несумненна, тая пекельная машына, якая выцягнула цябе з забыцця. Маторны экіпаж корпус скінема. motor carriage. Так, In адкрыць the дзверы. cabin, you are У welcomed кабіне by a цябе вітае steering пара wheel, рычагоў кіравання, radio, радыёмікрафон на круку, pull-out toolbox under the seat. высоўнае спадсядзенне скрынка інструменту і мяккае ззянне індыкатар награвальнага паліва. Так. Стукнуць па паказчыку награвальніка паліва. As you tap on the gauge, Калі стукаеш the па indicator pin па jerks паказальніку, and стрэлка starts падскоквае, нібыта indicating ты яе the large напалохаў. orange sector. Яна знаходзіцца ў вялікім аранжавым сектары, што азначае, што рухавік цёплы. Next to the gauge Побач is a red з switch паказальнікам labeled знаходзіцца чырвоны пераключальнік з надпісам «Нагрэць». Хіт? Ну, награвання. There's no use pressing the heat. Націсканне кнопкі награвання нічога не дасць, заяўляе Кім Брэдскай... Што? Ну, звяніць сваімі ключамі. Без ключа ў запальванні яна не завядзецца. Translation. Пераклад. Нікуды зараз не паедзем. Окей. Персунуць пальцамі па аднаму з рычагоў кіравання. Белы замш здаецца раскошным на вобмацак. Металічная ручка счаплення так знаёма ляжыць у тваёй руцэ. Добра. То бок мы ведаем, як ёй кіраваць. Ну, ў прынцыпе, нічога дзіўнага, мы ж паліцэйскі, правильно? Выцягні высоўную скрыню для інструментаў. Металічная шуфляда вылучаецца з-пад сядзення і зашчапляецца з крікам. Інструменты ўнутры добра арганізаваныя. Take what you need, officer. Бярыце, што вам трэба, афіцэр. Гэта будзе доўгае расследаванне. I'm Я not не пераборлівы practical. да сваіх інструментаў, як некаторыя мужчыны. Так. Я возьму ўсё. Я возьму ножніцы для металу з гумаванай ручкай. Ручкі доўгія і стройныя. Ножніцы робяць у вашых руках спрытныя клац-клац. Узяць лом з чырвоным канцом. Лом ласкава ў твою далонь, прыемнай прахалодай. Ён цяжэйшы, чым здавалася. Халодны і цяжкі, як праўда. Адчуваеш, нібыта праз гады зноў да яе дайшоў. Карысная рэч пры адчыненні любых дзвярэй і крышак. І ўзяць ліхтарык. Моцны, устойлівы да надвор'я і добра зроблены. Мае тыповы паліцэйскі колер, сіні. Дазваляе бачыць узмароўку рэчы, які інакш бы прайшлі мімо вас. Добра. У радыё. Значок нам патрэбна даведацца. Табліца частотнасці асвятляецца, і зеленая кнопка пазначаецца як галоўная лінія. Пазначаная як галоўная лінія мігае, як коткавае вока, а потым ты нешта чуеш. Лёгкае мурлучанне электрычных коцікаў. Гэта радыёхвалі, што ахопліваюць усю метраполію. Сярод перашкод даходзіць да цябе жаночы голас. 57-й камісарыят, слухаю. Добрый дзень, парушнік, чым я магу вам дапамагчы? Hello, Alice. Добрый дзень, Эліс. Our colleague from the Калі ласка, дапамажы нашаму калегу з 41-га аддзялення. Перадаю яму слова. Дельта 9, заявіце аб сабе. Тут аганёвы, прыём. Тут афіцэрка Эліс Дмітрий з 57-га аддзела. Чым магу дапамагчы? Вы маглі паклясціце, што для лейтенанта яна была больш гасціннай. Так, нам патрэбны рэчы розныя. Звязацца з камісарыятам і Сільвіі патэлефанаваць. Мы можам спець караоке ў радыё? На жаль, такой опцыі пакуль не бачу. Так, калі ласка, 41-м камісарыят у нас. Хвілінку, афіцэр, кажа яна табе чакаць. Шум перашкод трашчыць ціха, як палена ў агні. Праз некаторы час ты чуеш голас, які вітае цябе. Стары голас вітае цябе... Так, эту фразу трэба будзе перабудаваць, таму што які вітае цябе старэйшага чалавека, там насамрэч, ну, цябе вітае стары голас чалавека. Ягоны хрыплы голас дзіўна знаём. Жуль Пидьё. Сапраўды Пидьё? Пидьё. Жулье Пидьё. 10-2, 10-5, тут 41-й, выходзім на сувязь, прыём. Мужчына выкарыстоўвае радыёкод, у цябе атрымаецца. Ты паліцэйскі, а паліцэйскія яго ведаюць. 10-4, 41-й аддзел. У мяне патэрміновая справа, прымаю. Прыём. 10-4 прынята. 10-5 перадана. Як сітуацыя, прыём? Просто дакладываю, прыём.
10-18. Что я могу передать? Цікаво, що таке 10-18. Можна почати з значка, а можна почати з чогось іншого. Давайте, може, з чогось іншого. Давайте я хотів би обміркувати некілька особистих питань. 10.4. Більшість інформації повинна знаходитися на... Так, у вашому беджі, на вашому знаку. Будь ласка, проверьте. Прийом. Блін. Ну, давайте казати про значок, я не повинен видати. У мене нема, його немає, значка. Порушник робить великі очі. Але ж ти сказав, що замовкає крутить головою, неважно. 10-9. Ну, він хоче сказати, але ви казали, що... 10-9, прийом. Мой значок, ніде не можу його знайти. Зник. 10-4 прийнято. Це вельми серйозна ситуація. Мені треба 10-22 до капітана. Приймаю. Прийом. 1022. 10-22 до капітана. Це This звучить sounds дренно. bad. Дренно і страшно. Bad and scary. Як виклик до директора у школі. Call to the headmaster's office in school. Это Йон? Питається сухий голос на фоні. Чого хоче? Каже, що згубив значок і повинен повідомити про це. Хто? Стратив значок? Нічого не казати. Хто згубив свій значок? Дик Холера Мюллен. А хто ж інакше? Так це ж сам Дик Мюллен з бестселлера «Дик Мюллен. Нестрачна тоєсність». Каже Йон, спробуючи не зреготати. Dick Mullen is not your name. It's the name of a fictional detective who would not lose his badge. Ви не з'являєтеся Диком Мюлленом. Гэта імя выдуманага дэтэктыва, які не згубіў бы свой значок. Defend yourself. Абараняйся, неадкладна. Яны смяюцца з цябе. Яны кпяць з цябе. Без жартаў, скажы ім, каб спыніліся. Гэта сур'ёзная справа. Так. He's asking you to stop, says this is serious. Ён згубіў значок, можа, яшчэ і пісталет згубіў. Уху, лепей у гэта не лезьце. Просіць спыніцца, кажа, што гэта сур'ёзная справа. Відавочна, што гэта сур'ёзная справа. Ён страціў свой халераўскі значок. Satellite officer Vic Martin. Працоўнік падарожніка. Your badge is serious. Over. Satellite Officer. Блин, не памятаю, як... Ладно, неважно. Ранг. Вікімер таксама лічыць, што страта значка гэта сур'ёзная справа. Прыём. Так, ідзем далей. 10-4, I hear you, officer. I'm just going to make a note here that you Імя are і in памяць. pursuit of your misplaced badge. Over. У нас ёсць новы ўзровень. Калі што, мы толькі што левелапнуліся. Так... 10-4. Прыём, афіцер. Запішу, што вы шукаеце страчаны значок. Ён там не страчаны, а misplaced. Вы можете сказать, что, ну, скажем так, есть слово стратить, так, что вы, ну, згубіў, скажем так. Але ёсць у ангельскім misplaced. Гэта калі ты як бы афіцыйны варыянт вельмі таго, калі ты гаворыш, што страціў. Вось. То бок не згубіў, а ён знаходзіцца ў нейкім невядомым месцы. Ну так, месцазнаходжанне значка невядома. Так. І вось каб одно слово апакаваць. Мотакарету ўсё на месцы, ўсё не трэба бянтэжыцца. І значок у нас ёсць, і карета, і пісталет, і імя. Усё знойдзецца. Трэба не спяшацца. Ну вось. У сметніку значок? Не-не-не, пачакай, там жа няма значка. Там ёсць гэты самы, як ён, яго планшет, карацей. Вось планшет я там памятаю, значка я там не памятаю. Сур'ёзна? Не, магу наконт значка памыляцца. Ну, я просто не памятаю, што я яго там знайшоў. Я памятаю, што я там планшет знайшоў па справе сваёй. О, халера, Мак, ідзі сюды, паслухай гэтага. Дик Мален згубіў значок. Тут бываецца. Наш суперміліцыянт згубіў значок. Што менавіта ён загубіў? Значок. Ён страціў свой пракляты значок. Ці можете перастаць вы на момант паўтарыце згубіў значок? Просіць, каб вы перасталі яму нагадваць пра згублены значок. А што, знайшоўся? Пакуль на другім баку ўзрываецца залпамі смеху. Сержант Торсон цікавіцца, ці знайшлі вы сваё пасведчанне? Ну, свой значок, канец увідео. You don't have a comeback. Sorry.
Decide to think like Наша реакція, хуткасць рэакцыі такая, ну, выбач, не прыходзіць табе на думку рэпліка, на жаль, аніякая, цяжка думаць у такім стане. У нас няма ніякага камбэка для іх. Нічого не кажу. Не адказвае, пэўна, ён усё яшчэ шукае на фоне адчутна смех. Хлопіць ужо пра гэта, у мяне іншыя пытанні для меркавання. 10-9, паўтарыце, я не пачуў. Ажыўленая дыскусія на фоне ўскладняе вам камунікацыю. Капітан абсустэнтны сіндром пераўзыходзі самога сябе. Пытай яго. Чалавек на іншым баку з труднасцю ўтрымлівае выбух смеху. Спытайце, страціў ён таксама сваю зброю. Цяпер увесь спакой напаўняецца смехам. Сержант Торсон хоча ведаць, ці вы таксама страцілі зброю. Прыём. check your pockets. Правер у Check кішэнях. your Правер... О, holy блін. Ты не ведаеш, дзе яна. pockets. Праўда? Я не маю сваёй зброі? No, Не, яе няма. Чорт, it's няма not яе fucking пры табе. on you. 10-9, адгукніцеся. Вы чулі маё пытанне? Мы задаемся пытаннем, што з вашай зброяй. Прыём. Драматургія. Складанасць сярэдняя. Пераканаць іх у тым, што ты не страціў сваю зброю. Давайте паспрабуем. Lying over the phone, it's easy. Хлусіць па тэлефоне. Проста справа. Проста скажы яго як праўду. Тады яно стане ёю. Не, вядома, я не згубіў зброю. Кажа, што не. Дзякуй Богу хаця б за гэта. Гэта быў бы кашмар. Я не хацеў бы быць у скуры няшчаснага вырадка, які перадае капітану такія звесткі. Досыць таго, што ён страціў значок. Паставім задачу знайсці яго і хутка. Нельга дазволіць, каб нейкія гангстары з ім выхваляліся. Усе ўздыхнулі з палёгкай, што вы не страцілі зброю. Патрэбна яшчэ якая-небудзь дапамога? Канец сувязі. Зброю я прыкладна памятаю, дзе, але яе складана дастаць. Вось, я памятаю, што мы яе ў ламбард занеслі. Так. Мне тэрмінова патрэбна фінансавая дапамога. 10-4 зразумеў, не вырашае... На жаль, я не вырашаю такіх пытанняў, але... Чаго ён яшчэ жадае? Просіць грошы. Гэта нейкая халера жарт. Я так не думаю. Не давай нічога гэтаму праклятаму, ён усё роўна ўсё прап'е. У парадку. Ну, добра. Аператар зноў звяртаецца да цябе. Няма згоды на дадатковыя сродкі, прыём. Гэта маё вырашальнае значэнне для расследаванніка, вы далі мне больш грошай. Кажа, што яму гэта патрэбна для расследавання. Ламана граша не атрымае, скажы яму так. Просьба адхілена, прыём. Nothing is working. Нічога не працуе. Калі ласка, малю, я нават не маю дзе сёння начаваць. Ён кажа, што мае патрэбу, нават няма дзе спаць. Ну дык лепш, каб ён справіўся з гэтай справай да змяркання. Вікімар кажа... Давайте працягваем. Я зараз магу прадзяўбаць сабе мараль, але я жадаю гэта. Я больш не хачу быць тут, хачу вярнуцца дадому. Калі ласка, прыедзьце па мяне. Спакойна, крыху зніжаю голас, уважліва падбіраючы словы. Усё будзе добра. Вы дасіце рады. Прыём. Што ён там кажа? Жадаеце штосьці перадаць? Вырашае праігнараваць ён праігнараваць голас на фоне. Тут таксама шмат вашых калег, прыём. He's trying to keep you from further embarrassing yourself in Ён front спрабуе of colleagues. не дапусціць, каб ты яшчэ больш кампраметыраваў сябе перад сваімі калегамі. Рэальна можа вельмі дрэнна скончыцца для маёй маралі. Калі ласка, я не хачу тут быць, я мушу. А зараз ён разрываў злучэнне. Радыёаператар больш не гаворыць у мікрафон і звяртаецца да кагосьці на заднім плане. Мабыць, ён кудысьці спяшаўся. Калі ласка, баюся, я не... Чорт, не магу дыхаць, дапамажыце, калі ласка. Оп, крытычны стан, выкарыстоўваем. Радыё сціхае, наступае ціша. Аператар перапыніў злучэнне. What was that? Што гэта было? Ціхенька It's okay, пытаецца detective. паручнік. Лёгка хапаючы цябе за плячо. Усё ў парадку, дэтэктыў. Што, ты ніколі раней не бачыў, як у каго-нибудь пачынаецца панічная атака? Першае, паспрабаваць працягваць дыхаць. Другое, мы называем гэта парушэннем сілы. Што? I call it subterfuge in the force. Як гэта, рэальна парушэнне сілы, ну, як у зорных войнах. Я калі-небудзь пра гэта чуў? Серце слёзы. Так.
Давайте на панічної We атаки. should get on with our task. Віддає на тебе довгий заклопочений погляд, а потім киває головою. Ми повинні зайнятися своїм заданням. Праця завжди допомагає мені зібратися з думками. Так ось, тобі потрібно ще щось з моєго транспортного сродку, ті... Знову візьмемо радіо. Мені потрібна сувязь з громадянкою, ніякої Сільвії. Можливо, вона повідомляла про забойство. Відомо, який є номер? Кім, ти не дав тобі гарний номер Сільвії? Yes. Так, хвилинку, отказывали лейтенант, и глядите в свои записи. Ее номер 005-1944-298. 298. Приняла. Прошу чекать, офицер. Терпливо почекаємо. Лейтенант Кіцурагі повольно починає відбивати ритм своєю правою ногою. Пройшло доволі шмат часу. Сопрацовник нарешті відказує Яна. Сірію Малайка на лінії. Так, привітання. Вітаю тебе голос, який пробивається праз перешкоди. У тебе ураження быццам ён мільйон кілометрів отсюда. Вітаю, гэта паліцыя. У мяне ёсць некалькі пытанняў адносна вашых апошніх дзён на працы. А, так, Камаль адразу распазнае ваш голос. Добрый дзень, афіцер. Чым магу вам дапамагчы? У яе голасе няма аніякай недобразычлівасці. Яна хоча, каб ты паспрабаваў дамовіцца з ёй. Няма... яна жадае, каб ты паклікаў яе на свіданку. На Broken Sword адпраўляецца 2500. Давайте яшчэ зазірну, што ў нас з лідарамі. Broken Sword, дзе ты ўвогуле ў нас? Broken Sword мае 8100. Добра. Вось. Так. Вы сышлі з працы ў Вірлінг. О, вы бачылі мой значок? Так, я ведаю, хто вы. Вы супрацоўнік паліцыі. Згодна з законам. Дакладна такая ж размова ўжо некалі адбылася. Паказ гэтай маладой дзяўчыне сваёй улады, напэўна, было важным для цябе ў мінулым. Не ідзі зноў па гэтым шляху. Мой значок прапаў. Вы дзесьці яго бачылі? О, не бачыла. Мне шкада. Нарэшце, сапраўдныя паліцейскія таксама маюць форму. Дзе твая? О, не, у мяне таксама няма формы. Боже, мне сапраўды трэба гэта праверыць. Опа. О не. Распач пранікае ў твою душу, сілкуюць твою слабасцю. Які б высакародныя матывы не прымусілі цябе стаць супрацоўнікам міліцыі, ён пажырае іх усіх. Усё яшчэ прыходзіць у галову розныя сказы, але гэта яшчэ не поўнае самазначэнне, так? Мы зараз капцы атрымаем... Так, мы... Так, сур'ёзна заканчваецца жаданне перажываць за гэтую гаўно. Няхай сабе гэтыя трупы вісяць на дрэвах, я адмаўляюся, ідзі нафіг. Так, я змарнаваў жыццё, абараняючы іншых людзей, яны не заслугоўваюць гэтага. Я адмаўляюся, што табе даручылі бяспеку жыхароў выключна складанага раёна, але беднасць не робіць нікога прайграўчым. Беднасць — это проста беднасць. Нішто, што ты кажаш, ужо не прымусіць цябе адчуць сябе лепш. Міліцыянт адмаўляецца ад жыцця дэтэктыва на карысць сацыялістычнага рэалізму. Вось так. Вось так. Блін, трэба было захавацца. Мне ўсё то настолькі пагражае зараз, што літаральна я зараз прадзябаў увесь дыялог гэта. Давайте перад тым як, давайте забярем інструменты, спрабуем у той кантэйнер залезці. Было б неблага яшчэ... ну давайте пра значок пагаварым. Атрымаем сабе ўзровень і хаця бы падымем сабе мараль хоць на адзін узровень, бо гэта каб здаць. Я зараз буду паўтараць усё то, што я рабіў зараз. Мы ўжо ведаем, што тут будзем. Няхай будзем, няхай гэта таксама. Так. Я паўтараю літаральна тыя ж самыя дзеянні. А караоке нас падтрымае? На жаль, для караоке нам патрэбна песню вывучыць. А ў нас песні нават няма. Нам трэба знайсці запіс з караоке. 10-4, 10-18, state your message. But you say 10-9, 10-4, 10-20. Is it him? Says he lost his badge and Это у нас пра значок ідзе. He lost his badge? Who lost his badge? Dick, fuck, it's officer Dick. Dick Mull, defend yourself.
He's asking you to... Of course it's... Satellite Officer Vicmar Conkers, losing your badge is... 10-4, I hear you. Fuck, what's going on? Super, he lost his badge. 10-9, come again. No heights even for Captain Sober. А я могу зараз подвысить, ось літаральна зараз. Сила волі. Дадим узровень. Ёсць. Прям зміни і закрыть. Ёсць. У нас буде зараз додатково хоч плюс яшчэ один. Мы не развалимся так хутка. Ask him. Sergeant Hart. Check your pockets. Check. No. 10-9, come in, officer. Did you get my question? We were wondering about your gun. Давайте паглядзім. Even before... Не атрымалася ў гэты раз драматургію, мы крытычна правалілі, і яны ведаюць пра тое, што мы не маем нашага значка. Мы літаральна выкінулі, каб вы разумелі, тут механіка даволі простая ў гульне. Даецца две косткі D6, то бок з 6 бакамі, так, і вызначаецца лічба. Плюс наверх ідуць бонусы розныя. Вось, ну, праверка, літаральна, як у ДНД падобныя праверкі ёсць. То бок, напрыклад, ёсць складанасць 10, так, мы кінулі зараз дзе гэтыя две косткі і атрымалі лічбу, так. Чым вышэй гэта лічба, тым больш верагодна, што мы прайшлі, таму што складанасць, напэўна, фіксаваная, і калі мы выкінем больш за гэту лічбу, то мы перамаглі, прайшлі праверку. Але ёсць крытычныя поспехі і крытычныя правалы. Крытычны поспех — гэта калі на двух гэтых кубах выпадае па шасцёрцы, і мы ў любым выпадку выйграем, нават калі складанасць вышэй за 12. Вось. Ну, сума двух шасцёрак — гэта 12. Калі выпадзе, калі, напрыклад, складанасць 15, то бок мы не маглі бы без бонусаў перамагчы гэта аніяк, мы ўсё ж такі бы перадолелі. Напрыклад, наша драматургія 5. Так? То бок нават з гэтымі результатамі мы выкінулі як бы адзін, ну, выкінулі там у суме 1 плюс 1 на наших костках выпала, у суме 2, і наверх яшчэ наша драматургія выпала 7. Гэта менш, чым складанасць. Але ёсць нюанс. Калі вы выкідываеце па адзінке на кожнай, то гэта крытычны правал, нават калі бы вы ў іншым выпадку правалілі. У выніку два статуса. Мы зараз крытычная няўдача, нас не атрымалася. Як бы там ні было, мы правалілі гэтую праверку. Усё пераблыталася ў цябе ў галаве, перш чым ты яшчэ напачаў вымаўляць словы. Не, конечно, што не згубіў нюху зброі. Халера, не згубіў зброі. Кажа, што не страціў зброю. Або пах, што б гэта не значыла. Ask him to describe it. Няхай піша зброя, аб запаху лепш не ведаць. Just the gun will do. Satellite Officer Mac Супрацоўнік Lane requested description of your Маклейн weapon. просіць паведаміць апісанне вашай зброі. Прыём. The fuck do you need a gun? Нафіга табе ўвогуле пісталет? Паглядзі толькі на гэтыя магутныя змеі, твае рукі. Ты і ёсць пісталет, найвялікшы ў свеце. Так. Варыянты адказа. Першы. Шепнуць лейтенанту. Кім, якая ў цябе зброя? Другі варыянт. Гэта зброя, што я магу сказаць? Звычайная чортава зброя для забойстваў, як гэта звычайна бывае. Бах-бах. Трэцяе. Падступнае пытанне. Я майстар баявых мастацтваў. Маё ўсё цела адзіна вялікая стралялка. Чацвёртае. Ну, хутчэй ўсё стрэльба. Што там было? Ну так, одна вялікая стрэльба. Слухай, у мяне яе няма, добра? У мяне няма сваёй зброі. Трэці варыянт. Давайте галасаванне. Для тых, хто не ведае галасаванне ў гэтай гульне працуе, вы можаце зараз у вас на экране, калі вы на камп'ютары дакладна нармальна працуе, на тэлефоне таксама, але я падключыў пашырэнне не адразу, таму можа быць яно не з'явіцца, калі вы не перазагрузіце старонку. Вось, я націсну кнопку, і у вас будзе 15 секунд, можа нават менш, на тое, каб адрэагаваць і абраць варыянт, які вам падабаецца. Мне гэта будзе адлюстроўвацца ў гульне, і зараз усім гэта даступна. Націскаю. Пайшлі 15 секунд. Вы можете самі абраць варыянт, які вам падабаецца. «50 на 50 ідзе. Так, трэці варыянт перамагае пакуль. Наступнае пытанне. Я майстар баявых мастацтваў, маё ўсё цела адзіна вялікая стрэльба. Кажа, што з'яўляецца жывой зброя, мы спрабуем яго абыходзіць? А мы спрабуем яго падмануць. Божа на нябёсах, разам са зброяй страціў таксама розум. Добры Божа, страціў зброю, о мой... Не вытрымаю, мужчына зноў заліваецца смехам. Гэта не тэма для жартаў. Мак можа самастойна ўзяцца за великана з Коканур, але дыска можа зрабіць так, каб ён спалохаўся. Я не ведаю пра каго, ну, сур'ёзна, пра нейкі персанажаў у гэтым сусвеце.
He lost his. Я не магу, бляха, я не магу, ён згубіў. Спытаў яго, ці ён таксама не згубіў свой челес. I'm not going to. Я не буду яго пытай. Сержант Тарсон хацеў бы ведаць, ці застаецеся вы па-ранейшаму валоданні сваіх геніталій, прыём. Now is a good time to say. Гэта добры момант для слоў такіх як курва, дупа і іншых. Яны ўсё выправяць. Першае, так, і каўбасу таксама згубіў. Перастаньце мяне раздражняць, добра? Першы варыянт. Другі варыянт. Я пакінуў іх у яго маці пасля таго, як усю ноч ехаў яе ў дупу. Так, добра. Перадай яму гэта. Трэцяе, я не павінен гэта слухаць. Вогненны гэта спыніце сувязь і выключыць радыё. Ну, по типу, скончую сувязь. Давайте голосование. Знову ж голосование. Что вы думаете? Який варіант? І знаходимся мы у валоданні своих геніталій, это важно. 50 на 50 разошлося. Не ускладніце мне жыццё. Но я докладно мы не спрабуем. Ага, добра. 40-40 і 20 на 3. Добра. Давайте я костку подкину. Раз такая справа. Мне, на жаль, акрамя... Подкину D4. Просто. Так. Выпаў другі варыянт. Гэта мой не перадам прыём. Нагадваю, мы абралі варыянт. Я пакінуў свае геніталіі ў яго маці пасля таго, як усю ноч ехаў ёю дупу. Так. Што ён кажа? Падзяліся вас з астатнімі ў класе. Ён кажа, што займаўся анальным сексам з твоёй маці. Гэта сволоч еў ванільныя вафлі мамы на дні нараджэння капітана? Нахабна ты. Блин, гэта трошки губляецца сэнс. Таму што, глядзіце, магчыма, у польскім такі же разлад ёсць, хутчэй за ўсё, таму што тут вельмі важна, як фраза гучыць. Ён сказаў, што садамізаваў, карацей, са садомам займаўся рознымі непатрэбствамі, займаўся з вашай маці. І гэта пачвара ела ванільныя вафлі маці на дні нараджэння капітана. Вось нахабны тып. То бок ён, як бы, яму адказ перагортваў усё ў жарт. І гэта даволі складана, як бы, у перакладзе, і мне падаецца, калі аўтаматычны пераклад так зрабіў, то хутчэй за ўсё ў польскай таксама згублены гэты момант. Канкрэтна вельмі важна казаць не пра то, як ён, ну там, з чым займаўся. Наш Жюль Педье, ён змякчыў, як бы, ну, сэнс сказа, і далей разгарнуў яшчэ вось гэтых хлопец Мак Торсон, зрабіў выгляд, што мы займаліся чымсьці не вельмі сур'ёзным. Можа, ён хацеў ёй за іх аддзячыць. Замаўчы, Честер, гэта не смешна. Ты гаворыш пра маю маці. Змуся яго неадкладна выбачыцца. Сержант Торсон патрабуе прабачэнняў за намёкі адносна яго маці, прыём. Вось. І тады не працуе вось у гэтым моманце, тады вось гэты момант наконт намёкаў. І там літаральна, ну, як не намёкаў, а таго, што, ну, там клеймс, тое, што вы наконт сцвярджэння наконт сваёй маці не жадае. Вось, чуць. Так. Добра, скажы ему, у нас ёсць варыянт, першы варыянт. Добра, скажы яму, што прашу прабачэння, звычайная слоўная сутычка. Я думаў, што так робяць паліцэйскія. Другі варыянт, калі табе не падабаецца адказ, то можа не трэба было не адчапляцца да агністага. Нагадваю, мы сабе кодавае імя ўзялі. Firewalker, агністы. Давайте рэв'ю перевода. Не зусім. Ну, як, гэта пераклад, так, але гэта нават не апошняя версія. Вось. Апошнюю версію яшчэ буду сёння дазбіраць. Зноў жа, яна не той, каб шмат рэдактуру прынясе новая версія, там будзе трошкі, але не шмат. Вось. А галоўнае было дадаць яшчэ пару шрифтоў і выправіць пэўныя хібы саміх шрифтоў. Вось, гэта было асноўнае. Плюс яшчэ одну тэкстурку выправіць. Вось. Давайте галасаванне. Першае альбо другое. Угу. Мы идем на конфликт, я так разумею, 100%. 100% на конфликт. Майк, ён кажа, што, магчыма, не варта было ствараць сабе ворага з агністага. Каго? Недавер у голасе Вікмара пераважны. Супрацоўнік падарожнікава... ну, гэта Satellite Officer. Вік? Я баюся, што ён называе сябе агністы.
Мы небяспечны тып, так, няхай бы баяцца. Цікава, што ў польскім варыянце, таму што яно трошкі зламалася. У арыгінале ён называе сябе Firewalker. Ну, як па тыпу хадзячы па агню, так? Афіцэр гэты, Жан Вікімер, ён кажа, што называе нас Firewater, ну, па тыпу агонь-вада. І вось тут цікава, якая гульня слова атрымліваецца з усяго гэтага і во што гэта пераўтвараецца ў польскай. Таму што, зноў жа, пераклад з польскага, і далей яшчэ гэта ўсё пагаршаецца аўтаматычным перакладам, і такія каламбуры, яны ламаюцца зусім. Зусім ён паплыў. Чорт з ім, кажы яму, каб д'ябал яго бяры, знайшоў значок і зброю, толькі гэта важна. Satellite officer Афіцэр гаворыць, я чуў яго, я разбяруся з гэтым. 10-4 affirmative. 10-4 пацвярджаю, супрацоўнік вядзе пошукі службовай зброі. Чуецца шум. Oh, God, О боже, мужчына амаль плача ад смеху. Officer, do you need further assistance? Патрэбна вам яшчэ нейкая дапамога, прыём. Мы ведаем, што нікуды гэта не прыйдзе. Можа, гэта прагучыць дзіўна, але я хацеў бы абмеркаваць некалькі асабістых пытанняў. Ну добра, 10-4 чую, калі ласка, перадайце пытанне. Relay Канец сувязі. Over. Wait. Пачакай, перад тым, як сказаць нешта глупае, добра абдумай. Through. Так. А пра што тут думаць? Так мне патрэбна інфармацыя, а не страх. Be smart about Пакажы трохі this. кемлівасці. Ask if Спытайся, you ці ён там адзін. 10-4, sir, I'm not hearing your 10-4, не чую вашага пытання, радыёаператар усё яшчэ чакае вашага адказу. Першае. Пачакай, ты адзін у пакоі? Мне патрэбна канфідэнцыйная інфармацыя пра сябе. That's a negative, sir. Я не I адзін, got тут са мной 10-12 10-12, visitor сапраўдная present. трэця асоба, прыём. Так. Сапраўдная трэця асоба, арыгінал? Ну навокал ёсць трэця асоба. Другі варыянт. Я хацеў толькі пацвердзіць правільнае апісанне майго значка ў тваёй справаздачы. Можаш прачытаць мне яго? Імя, званне, дату нараджэння? Так. Трэцяе. Калі ласка, у будучыні звяртайцеся да мяне па поўным імені і прозвішчы. Чацвёртае. Які навіны пра маю сям'ю? Давайте паспрабуем правільнае апісанне нашага значка у яго справаздачы. Можа, мы так выцягнем інфармацыю пра сябе трошкі. Што яно яшчэ мае на ўвазе? Ён усё яшчэ на лініі? He wants to verify Хоча праверыць your інфармацыю з official адзнакай. badge. Ну, са значком. But of course. Але ж вядома, напісалі на ёй Дік Мюлен, галоўнакамандуючы рэваршольскіх кавалерыйскіх сіл. Tell him to stop wasting Кажы яму, time. каб перастаў марнаваць наш час. What do you need, sir? Over. Што вам патрэбна? Прыём. Блін. Патрабуем ад яго, каб ён да нас звяртаўся толькі па поўным імені і прозвішчы. 10-9, repeat message. I didn't get that, sir. Over. 10-9, паўтарыце, не зразумеў, прыём. Падчас дыялогу ў наладах змяніла мову, дыялог знік і ўсё павісла. Таму толькі двумя карыстаюся. Гэта з маім модам. Добра. У мяне такое працавала. То бок, калі я замяню, напрыклад, на польскую, на ангельскай, то як бы, я магу на польскую далей мяняць. У мяне такой праблемы няма. Я не сустракаў. Я разумею, што такое магчыма. Тым больш, што гульня час ад часу, гэта ўвогуле прыкладае з гульні, нават без мода. Яна час ад часу пакідае некаторыя фразы на той мове, з якой ты пераключыўся. Не заўсёды аднаўляючы ўвесь тэкст. Ёсць такая праблема. Ось, але як бачыш, я вось зараз на польскую пераключыўся і ёсць. Так, можа досыць ужо называць мяне пан, а ўжываць маё сапраўднае імя, ліха яго бяры. What? Што яму патрэбна? Чаго ён яшчэ можа ад нас ждаць? He seems intoxicated. Мне здаецца, што ён пад Asking уплывам. for Ён пастаянна his просіць, каб я name. звяртаўся да яго па імені. Давайте ангельскую вярну назад. Mullen's drunk and emotionally Малін п'яны aggressive. эмацыйна агрэсіўна, гэта нешта новае. Wrap it up. Don't indulge in his drunken antics. Так. Скончвай, не дай уцягнуць яго, не дай яму уцягнуць сябе ў яго п'янае дзівоцтва. Так, я думаю, можна на гэтым скончваць. Over. Фінансавую дапамогу яны нам не дадуць. Адзін раз такое было. У мяне пакуль не было. Я ў папярэднім стрыме шмат разоў пераключаўся, было нармальна. Вось.
Яно можа быць. Гульня не зусім, скажем так, стабільна ў момант канкрэтна пераключэння, яна можа пакінуць папярэдні тэкст. У мяне яшчэ пакуль не крашылася, але я не здзіўлюся, што можа. Яна неяк даволі дзіўна сябе паводзіць, калі мову вось гэта. Не хуткае пераключэнне, а вось канкрэтна калі змена мовы падчас гульні, яна не самая стабільная. Так. Скончваем размову. Конец сувязі. Мы можам зараз Сірію патэлефанаваць, але з гэтага мы рабіць зараз не будзем. Цікава, зараз было. Калі мы закрывалі дзверы, яны не закрыліся, бачыце, анімацыя. Ну, ён па тыпу, як крануў дзверы, вось зараз яны зачыніліся перада мною. Закрываем, і бачыце, оп, дзверы як бы не зачыняюцца. Цікава. Так, гэта розныя рэчы. Давайте пойдзем вось зараз у той яшчык да сметніцы той. Я зараз захаваюся. Ігнаруйце тое, што там галоўнае меню раздзел бала, гэтага ў новай версіі не будзе. Гэта я літаральна эксперыментаваў з ёй і просто пакінуў так. Не выпраўляў перад стрымом. Спецыяльна для стрыма. Смеццевы кантэйнер зачынены. На вечку устраваны... На вечку? Ну на гэтай самай, як она, лід. На крышцы усталяваны замок з надпісам Virulent Ranks. Чаму я на тебе гляджу? То есть яго толькі смеццевы кантэйнер. Цела хістаецца, калі тебе... Так. Цела знаходзіцца цябе далей па ветру. Можа, ты даеш перавагу смородзе смецця да смороду смерці. Контейнер мы будем романтить обовязково. Мы будем романсить усё, што романсіцца. Як мы адчынім гэты замок? Маглі паспрабаваць выкарыстаць лом, той, які ты ўзяў з маёй інтэрзаванай кареты. Або лейтенант. Ці маглі папрасіць ключ у кіраўніка Virulent Ranks? Напэўна, ён яго мае. Можа мець таксама інфармацыю, гэта лепшая ідэя, чым з ломам. Так. Давайте літаральна паразмаўляем яшчэ з гэтым самым кіраўніком бара. Контейнер One Love, я згодны. Наш лепшы сябар будзе. Мы ўжо пасябравалі з паштовай скрынкай, так што, ў прынцыпе, контейнер на наступны у чарзе. Так, гэта контейнер для смецця на заднім двары твой? Мой? Не, гэта ўласнасць Virulent Ranks. Дзякуй за тлумачэнне. Чаму контейнер зачынены? Каму? Каб атрымаць ад яго далей бомжоў і п'яніц. У суседзяў таксама. Яны кладуць туды свае смецце і не плацяць за яго вываз. Так я і меркаваў. І толькі вы маеце доступ да гэтага контейнера для смецця. Так, мы і кампанія па вывазу смецця. Это здаецца некалькі бяздушным, праўда? Нешта ў табе ўнутры бурліць. Цікава, што гэта за адчуванне? Выпытай яго і даведайся. Хіба не бяздушна берагаць ад бедных нават свае рэшткі? Што там, калас? Цікава. Ну, па тыпу, бяздушна. Бяздушна? Ты пра што? Ты што, крас мазаў? Амаль усе месцы аказання паслуг у Рывашоле трымаюць свае смецце пад замком. Virulent Ranks у гэтым плане не з'яўляецца выключэннем. Крас Мазаў, гэта псеўданім, быў эканамістам і матэрыялістам-гісторыкам. Быў важнай постаццю рэвалюцыі ранняга стагоддзя на баку Граадаў. Стаяў там на чале ўрада 11 дзён, лічыцца бацькам навуковага камунізму, мазоўскай думкі альбо мазавізму. Мням-мням, скажы нешта больш. Ну па тыпу ям-ям. Магчыма, гэта я крас мазаў? Трэцяе, з мяне аніякі крас мазаў. Ведаеце што? Час галасавання. З'яўляемся мы адцом гэтага самага матэрыяльнага камунізму, навуковага камунізму, вы бачыце. Добра, магчыма, гэта я крас мазаў. Пра што мы размаўляем? Пра кантэйнер для смецця?
Не, хвілінку, пачніце шаптаць і пакажыце на сваю патыліцу. А што калі я і ёсць красмазаў? Другое. Так, вернемся до гэтага. Давайте. Яшчэ одно галасаванне. І ўпэўнены мы? Мы дакладна ідзем гэтым шляхам? Падумайце яшчэ раз. Вы сур'ёзна на 100 вырашылі? О, ну хоць нейк разбівачка ёсць. Добра, пайшло 50 на 50, вы ускладняеце мне жыццё. Вы разумееце, што зараз дайс будзе ўсё вырашаць? Ну, вы самі паспыталі гэта. Дайсе кідаю, і гэта другі варыянт. Мы выходзім з гэтай рэплікі. Так, вернемся да гэтага. Можа, патрэбна нешта. Другі гэта выхад з размовы. Не, ну, першы варыянт быў якраз такі пайсці ў ідэю таго, што мы красмазаў, а другая пайсці далей. У набору мне патрэбна D2. Ну, блин, гэта ж... Я просто подкидываю D4 і гляджу, калі 1-2, то першы варыянт, калі 3-4, другі варыянт. В принципе, вырашаецца так же само. Можна 1-6 также подкидывать. Такой же логіца. Так, нам патрэбны гэты ключы. Навошта? Мазаў, збіраешся нацыяналізаваць мой кантэйнер да смецця? Гэта маё дачыненне да следства, адказвае... Гэта мае дачыненне да следства, адказвае рэзкім голасам паручнік. Лейтенант, калі ласка, супрацоўнічайце. Але мы ведаем, што мы карсмазаў. Ну, вось мы потым мясцовы камуністамі мясцовым будзем. Дастае з-пад прылаўка ключ і падае табе яго, кажа. Толькі вярніце яго, калі ласка, як толькі ён табе больш не спатрэбіцца. Добра, давайте я ж наконт грошай яшчэ раз. Колькі мы павінны? Колькі я вінен? 30 рэалаў. Слухайте, мне неяк удала, мы літаральна, я памятаю, што я павінен быў да халеры гэтых грошай, якіх у мяне зусім не хапала. А на 30 рэалаў, у прынцыпе, мы можам і выцягнуць. Справа ў тым, што мне да канца дня трэба знайсці грошы яшчэ, на той, каб я мог паспаць. Вось. Так, у мяне ж ёсць ключы, навошта я туды да трупа іду. This trash container is locked. The sliding lid has a padlock that says whirling in rags with a well-oiled. Добра замазаны замок адчыняецца з прастрэлкай. Цяпер варта проста падняць крышку. Не, можа не варта табе? Што гэта? Толькі прачуванне, папярэджанне ад нейкай неўпэўнай часткі цябе. Адкрываем крышку. Сутрачае цябе смурод гнілой ежы. Ты бачыш прамоклыя кардоны, брудныя анучы і натуральныя адходы. Мы паспелі якраз у час, адзначае лейтенант, зазіраючы ўнутры. Гэты кантэйнер не апаражняўся больш за тыдзень. Так, пачынаем. Аглядаем. Мы жа майстра, як гэта... Бомж паліцейскі, правильно? Жуліцыянт. Хобокоп. Зерні пад картонныя скрынкі. Ты бачыш малако, латок з адным разбітым яйкам, упакоўку ад макарон. Падняцце гэтых размоклых упаковак здаецца табе нечым знаёмым. У твоіх руках рассыпаецца на кавалкі скрынка ад шматкоў батісты солейль. Пад ёй знаходзяцца пластикавыя упакоўкі ад макарон і супаў, хуткіх супаў. Аднак ты не бачыш нічога цікавага. Інстант, там... Турбо нудлс. Карацей, хуткага прыгатавання. Добра. Пакапаемся ў ночах. Сярод выкарыстаных кухонных ручнікоў нешта прыцягвае тваю увагу. Ці гэта пара джинсаў? Возьмем іх. Па меры таго, як пакрытыя мазутай штаны адклейваюцца дастатняга смецця, у паветры ўсё мацней распаўсюджваецца смурод гнілога трупа. Адзенне ахвяры, лейтенант нюхае яго. Запах трупа ледзь адчувальны. Калі яно належала небожчыку, то яго знялі, калі той быў на пачатковай стадыі раскладання. Кіньце іх сюды, афіцер. Лейтенант дастае з кішэні чорны пластикавы мяшок з пазнакай доказа. Кладзём туды. Сінія джинсы з праціркамі ад гітары. Кішэні пустыя. Дакладна гітары? Гітар Марк Блю Джинс. Цікава, што гэта такое. Заяўляе паручнік, хутка праглядаючы штаны. А можа яны былі... Што яны былі? Апражненыя, ён іх насіў з рамянём і досыць шырокім, бо шэўкі расцягнуты, але не хапае рамяня, гэта ўсё. Бачыш там нешта яшчэ? У мяне тут яшчэ адна торба.
Нарэшце коп займаць сваю сапраўднай справай. Капаецца ў смецце, так? У нас хутка скончваецца галасаванне. До конца галасавання застаецца ўсяго 7 хвілін. Калі вы жадаеце прасунуць гульню, якая вам цікава у топ, а у нас у топе зараз 2 Mass Effect, вось вы можете працягваць прасоўваць яго на працягу некалькіх тыдняў, гэта не праблема. Вы просто бярэце ўзнагароду у вас у чаце. Зараз думка вылетела з галавы. Можна ўзяць ўзнагароду за пункты канала. Пункты канала знаходзяцца літаральна пад стракою ў чата. А у самом низе вы можете націснуць і абраць там узнагароду. Узнагароду вы можете, калі вы бярэце ўзнагароду, будзем гуляць у гэта, вы можете увесці любы надпіс, любую гульню, якую вы жадаеце, і пункты за гэтую ўзнагароду адправяцца на рахунак гэтай гульні. Мы кожны чацвер абіраем гульню, якая перамагае, і гуляем у яе ў пятніцу. Вось чым мы займаемся. Вось. Астатнія гульні пры гэтым не выкідваюцца з галасавання, яны уніз апускаецца толькі лідар галасавання. Такім чынам вы можете працягваць галасаваць, і пакуль яна не апынецца ў топе, пакуль яна не пераможа. Вось. Яшчэ, пасля гэтага, як у нас галасаванне скончыцца, я думаю... Не, давайте я пакіну гэта на потым. Карцей для... казаць, не казаць. Я боюся просто заблудаць тых, хто яшчэ не прызвычаіўся да гэтых галасаванняў, і казаць пра новыя тыпы галасавання яшчэ мне папытаецца будзе блудаць толькі. Добра. Так, не хапае рамяня. Твой позірк прыцягвае нешта мазістае, што? Слайме. Як жа яно? Так, давайте паспрабуем пашукаць. Просто вялікая кашуля з доўгім рукавом вылятае сярод рэшткаў ежы, залітая гнілю. З'яўляецца, вылятае. Так. Это военная верхняя вопратка, адсутнасць меткі і серыйнага нумара. Гэты тып паласатай тканіны носіць на лёгкай брані, каб схаваць яе падчас дзеяння ў гарадской мясцовасці. Что-нибудь яшчэ? Астаткі тканіны просто кухонныя адходы. Ваш позірк прыцягвае стары жоўты кубак, але акрамя гэтага закінуты ручнік і кубак, гэта ўсё. На готику першы адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі. У парадку, ўсё ў парадку. Мы павінны вярнуцца да гарта. Што цікава, а мы кубачак гэты не агледзелі. Я памятаю, што я кожны раз забіраў гэты кубак. Літаральна кожны раз забіраў кубак. Ён гэты раз застаўся там унутры. Павінны вярнуцца да гарта і спытаць, ці ведае ён, хто змясціў гэтае адзенне, закінуў гэтае адзенне ў кантэйнер. Гэта можа быць хтосьці з персаналу хостела, хто прыбіраў двор, альбо той там ківае галавой у бок рыжага рудага хлопчыка за ім. Адчувае канфрантацыю з гэтым супернікам. Так. Ці думаеш ты, што хтосьці з Верлін Інрэкс мог да гэтага мець дачынення? Мы пачакаем рэмайстер? Рэмайстер там даволі моцна адрозніваецца, як я зразумеў. Плюс яшчэ шчыра я не ўпэўнены, калі ён будзе. Яны ж там не аб'явілі дату яшчэ. Дайце-ка я зазірну, што ў нас вядома пра рэмайстер готыкі. Зараз ён у мяне з тым запускаецца. Я зазірну. Мне просто цікаво, што там з готикой. Готик, ремастер, ремейк, вось он. І вядома нам з датамі? Невядома ўвогуле дата выхаду. Просто існуе у прасторы. Райт-клік тут жам, блин, нахрен. Готика першая, што ў першай готыцы самае дрэннае гэта кіраванне. Завесці ў бойцы. У бойцы лепей больш за аднаго ворага не браць сабе, ніколі проста. Вы бачыце больш за аднаго ворага, вы робіце ўсё, каб змагацца з аднім, а не з двума. Ось. Толькі тады нармальная гульня праходзіцца. Так. Хутчэй не. Мы ведаем толькі тое, што адзенне ахвяры знаходзілася ў зачыненым кантэйнеры, а персанал гэтай установы мае ключ ад гэтага кантэйнера. Гэта толькі невялікая нітка. Так, трэба спытаць дзетак, хто тут яго закінуў. Ну то што там пиздзіш? Дзеці? Крычыць тая дзяўчынка за плотам. Ты чуў гэта куна? Ён лічыць цябе за нейкага немаўля, абы што. Бачыш?
The Добре. lieutenant nods. Лейтенант киває головою і знову накеровує позірку на контейнери для сміття. Так. Пераглядзець рэшткі ежы. Гэта толькі арганічныя адходы, галодныя і слізкія навобмацак. Больш за ўсё тут ачыстак ад яблыкаў і бульбы, і нейкай непазнанай кашыцы. Часам трапляюцца таксама курыная костка. Але пачакай, What's this? што гэта? Што? A blue piece of plastic sticks out from Са скуркі яблыка тарчыць сіні кавалак пластыку. Looks like a whole Бліскучы, выглядае як рог чагосьці большага. Выцягне. Штосьці большае. Гэта падкладка для пісьма. Сіняя пластикавая падкладка, з якой звісаюць вільготныя дакументы. Яны выглядаюць вельмі пашкоджанымі, але на ім усё яшчэ відаць формы і нататкі, напісаныя мужчынскай рукой. Officer, is that your paperwork? Афіцэр, ці гэта вашы дакументы? Не, гэта немагчыма. Yes, it is. Look. О, так, паглядзі. Ён паказвае, на пластыку ёсць сетка вуліц мора. У цябе нават ёсць форма аўтапсіі. На пластикавай падкладкі налеплена жаласна выглядаючы кавалак паперы. На Mass Effect за герой адпраўляецца 2000. Дзед Максім залятае і спрабуе прасунуць у самы апошні момант. Што у нас за бойка там пачалася? Так, дайце-ка зазірну. За героя. Так, за героя у нас на першым месцы, але за злачынца у нас літаральна адстае на 200. Калі у вас застаецца літаральна менш за хвіліну на тое, каб прасунуць гульню, якую вы жадаеце, у топ. Дзякую вялікі, Арыгана, што кінула шатаут. Дзякую вялікі. Дарэчы, дзед Максім таксама стрыміць на YouTube, стрыміць на Твічы, заходзьце да яго, калі у вас ёсць магчымасць. Вось, зараз у нас вырашаецца, хто у нас будзе пераможцай. Літаральна зараз. Я спецыяльна зараз пакуль гуляць не буду. Сачым за падзеямі. У апошнюю секунду, так, нехта закіне. Так, оп. У нас вырашылася. Пераможца у нас Mass Effect за героя. Вось, 49 тысячамі. Яна трапіла адразу ў самы низ спіса. Галасаванне у нас як бы працягваецца, але ўжо на наступны тыдзень. Мы вызначыліся. На Mass Effect давайце-ка... І магу я зрабіць сабе... Зараз. Мы час ад часу глядзім трэйлеры таго, во што мы збіраемся гуляць. На Mass Effect не тое, каб нам супер патрэбны трэйлер, таму што я думаю, усе знаёмы з ім. Але чаму бы не, правильно? Давайте я знайду. Mass Effect 2. Трэйлер. Мы будзем гуляць у Legendary Edition. Legendary Edition. Так. У мяне ёсць трэйлер. Не, ёсць толькі трэйлер на ўвесь. Ну, у сэнсе на ўвесь Legendary Edition, таму давайте лепей проста на Mass Effect 2 паглядзім. Вось. Так. Будзем рамансіць Гаруса? Карацей, рамансіць мы будзем усіх. Хто з кім атрымаецца, нагадываю, у чым ідэя? Мы будзем гуляць за героя, то бок мы будзем накіроўвацца ў шляху героя. Калі ў наступны раз, напрыклад, наступная перамога Mass Effect будзе за злодзея, то мы раптоўна нашага персонажа зменіцца меркаванне наконт усяго, і ён раптоўна стане злачынцам. Я, дарэчы, не гуляў у Mass Effect ані разу. Мне вельмі спадабаўся першы, мне складана было гуляць у другі з-за таго, што змяніўся геймплей. Ось, біполярачка. Так, у гэтым і ідэя. Ось, таму будзем глядзець, што дзе куды прасунецца. Так, зараз я вам падрыхтую трэйлер для того, каб паказаць. Оп. Зараз і сцэну змяню. Так, толькі адзінае, што можа быць. Давайте Application Audio. Гэта у нас будзе launch трейлер. І тут у нас... Ось. Ёсць. Давайте трейлер паглядзім. Адразу якасць мы выставім. Это трейлер на арыгінале. О, так у яго нават і 1080 няма. Дзіўна. Это на арыгінале. We're at war. No one wants to admit it, but humanity is under attack. One very specific man might be all that stands between humanity and the greatest threat of our brief existence. Shepard!
Reapers are still out there. If we lose Shepard, humanity might well follow. I will show you true power. We need a leader. And surround them with the brightest, the toughest, the deadliest allies we can find. Take the fight to the Collectors in person. Looking forward to the action. Attacking the Collectors would require passing through the Omega-4 relay. No ship has ever returned from doing so. The team will have to be strong. Their resolve unquestionable. We have to give everything, even if that means our lives. We will stop at nothing. We will fight for the lost. Я магу вельмі разлаваць твіч гэтай песняй. Яму вельмі можа не спадабацца, таму што яна не належыць саундтрэку гульні. І, карацей, гэта, па-моему, Two Steps from Hell. Ось. Таму у мяне можа быць праблема. Ну, паглядзім, можа быць, твіч заблакуе гэта. Так, зараз сцэну змяню. У трэйлеры выкарыстана музыка гурта Two Steps from Hell. Так, па-мойму, гэта яны. І Twitch можа быць вельмі незадаволены гэтым. Ну, час Blu-ray пашкадаравалі на 1080. Ну, не ўлазіла нармальна. Вось, ну нічога, я думаю, як мінімум на Ютубе павінна плюс-мінус мне не ўляцець за гэта. Вось. У горшым выпадку на Твічы просто будзе зацішана гэты канкрэтны сегмент з трэйлерам. Са сканчэння стрыма выдалі відэа не захоўвай. Не, няхай захоўваюцца. Глядзіце, мне ёсць час, каб адрэагаваць на гэта ўсе, ну, на скаргі. І ў асноўным скаргі аўтаматычна вось на трэкі розныя, яно просто выключае гук у гэтым сегменце поўнасцю. То бок там не будзе, трэйлер будзе просто без гука. Гэта найгоршае, што можа здарыцца. Так што, ў прынцыпе, я не вельмі хвалююся. Вось, не только, а на Ютубе не только, каб у мяне манетызацыя і была, так што, ў прынцыпе, пофіг. Так, мы знайшлі наш планшет з нашымі данымі. Ну як, гэта не наш значок, але ўжо штосьці. Так, форма Type-C. Да пластиковой подкладки налеплены жалостно выглядаючы кавалак паперы. Дазволь я спытаю, як гэта ўсё патрапіла ў смецце? Яно просто павінна было разбураць мой стыль, там не падыходзіла мне пад стыль. Можа страйк, а можа просто замуціць гук. Так? Ну, у любом выпадку, калі страйк будзе, то гэта будзе першы страйк за ўвесь час. А ось. Ну і па-рознаму вельмі бывае. Я спадзяюся, не. Але ж Two Steps from Hell можа быць даволі сур'ёзна. У іх даволі можа быць сур'ёзная абарона аўтарскага права. Таму яны можа там і уляцець нармальна ў гэты раз. Так. А ё-моё, што гэта? Яны распаўсюджваюць нейкую злавесную ауру. Магчыма, я павінен быў іх згубіць, каб пачаўся вялікі праток крыві. Мы ж можам быць апакаліптычным копам. Першае для стыля, то бок дыска-стыль, другі апакаліптычны. Мабыць, я больш не хацеў быць паліцейскім, таму іх выкінуў. Чацвёртае. Магчыма, хтосьці з Верлін Ракс выкінуў іх у смеце. Я не ведаю. Я нудны чалавек. Так, і пяты я пакуль не хацеў абмяркоўваць гэта. Давайте брутальны апакаліптычны коп. Пра што ты кажаш? I speaketh the tongue. Блін, гэта вось складана. Я размаўляю на мове, але тут гэтае самае, гэта вельмі важна падкрэсліваць гэта speaketh. Таму што гэта састарэлая форма. Каб
Після таго слова ад Куно ўжо нічога не страшна. Не, ну тут хапае. Дарэчы, для тых, хто не ведае. Вулчара дапамагае з перакладам. Я казаў, што мне дапамагаюць з перакладам, гэта Вулчара. Вось, відаеце, Вулчара ў чаце. Вось, дзякую ёй вялікі, дапамагае зараз. Рыхтуецца новая версія, трошкі з выпраўленнямі, з шрифтамі. Канкрэтна я займаюся пасля таго, як запакую новую версію, буду далей займацца тым, што буду шукаць гэты самы. Буду шукаць дрэва дыялогаў у гульне, канкрэтна само дрэва. То бок у нас ёсць усе рэплікі, але яны перамяшаныя ўсе. Вось, калі мне атрымаецца дастаць з гульні дрэва дыялогаў, то гэта вельмі спрасціць пераклад, таму што варыянтаў дыялогаў вельмі шмат, і яны могуць вельмі нечаканымі быць. Таму што частка дыялогаў залежыць ад нейкіх пэўных не толькі вашых параметраў, а таго, што вы абіралі даўным-даўно, альбо што вы ведаеце як персанаж. Напрыклад, калі вы ў пачатку гульні даведаліся, хто такім там нешта легіём, я не памятаю, нейкі падчас усмешкі каля люстэрка у самым пачатку, вы даведаліся, вы згадалі актора Гійома, то потым ён будзе ўзнікаць у дыялогах у тых жа рэпліках, якіх яго не было. Я з-за таго, што перапраходзіў пачатак некалькі разоў ужо, магу сказаць дакладна, што некаторыя рэчы залежаць літаральна ад таго, што вы там нешта дзесьці праверку адзін раз прайшлі, і потым яно з'яўляецца ва ўсіх рэпліках. А так яго не будзе ў рэплікі. І гэта не асабістая нейкая рэпліка будзе, а канкрэтна тая ж самая, проста ўзгадваючы на пару слоў больш. Вось, адбыўся камін-аут. Так. Ось. Таму з-за гэтага і з-за розных яшчэ параметраў у гульне столькі варыяцый дыялогаў, што гэта проста кабзда. Я паглядзеў у старую версію да Final Cut. Людзі раздрукоўвалі гэтую галіны дыялогаў, і там кабзда. Там кабзда графік. Вось. І таму без гэтага будзе вельмі складана, каб сачыць за думкай. Вось. Як вы бачыце, шмат яшчэ з-за таго, што кантэкст прападае, нават складана перакладаць вось гэтыя дыялогі становіцца. Ну, нават проста, калі рукамі іх перакладаць, кожную рэпліку ў асабістасці, мы можам выправіць усё гэта, але пры гэтым сэнс будзе губляцца. Я лічу вельмі важным зараз момантам паспрабаваць знайсці гэтыя галіны дыялогаў і, ну, як бы аб'яднаць неяк, структурировать. Не, так яно, разумееш, у чым справа? Шмат якія гульні пабудаваны наконт таго, што у цябе ёсць толькі, ну, некалькі праверак невялічкіх, і ёсць некалькі дыялогаў, і ў асноўным ўсё круціцца навокал, скажем так, табе адкрываюцца дадатковыя рэплікі, калі ў цябе штосьці ёсць. Дадатковыя рэплікі. Не варыяцыі адной той же рэплік. Ну, вось што я звычайна мы ў гульнях назіраем наступнае. У вас вы зрабілі некалькі пэўных рэчаў, у вас з'яўляюцца пэўныя опцыі ў дыялозе, так? Альбо вам гавораць пэўныя рэчы дадатковыя. Яны нават час ад часу адчуваюцца не да месца, быццам бы іх штучна туды ўпіхнулі. Тут жа ў гэтай гульне іх заўсёды ўпіхваюць, літаральна у вас ёсць фраза «добрый дзень», так? Напрыклад, вам кажуць, я зараз гэта не сапраўдная фраза ў гульне, але зараз мы пачалі распрацоўваць тэорыю, што мы красмазаў, так, камуніст. Зараз можа з намі вітацца Гарта, можа пачаць вітацца з намі літаральна тая ж самая рэпліка «добрый дзень», і ён такі «добрый дзень, красмазаў» можа пачаць рабіць. У той же самы момант, гэта аднаго ўзроўня рэплікі. Але персанаж як бы запамінае, што як ты з ім узаемадзейнічаў і працягвае гэта далей. За гэтага колькасць рэплік проста выбухае на гіганцкую колькасць. Усе 24 голасы ў галаве. І так, яшчэ дадаем усе галасы ў галаве, усе магчымыя праверкі. Мне падаецца, калі перакладаць проста, ну, калі гуляць і перакладаць, можна зачапіць, ну, як бы, можна зрабіць большую частку працы, але улічыць усе вось гэтыя пераменныя, якія, ну, ва ўсей гульні ёсць, просто пераўтвараюцца ў нейкае нешта немагчымае. Вось. Ну, можа быць, потым вычытка нейкай вельмі уважлівай можна гэта вырашыць. Таму, я думаю, калі дрэва ўжо атрымаць, то гэта можа вырашыць шмат праблемаў. Дарэчы, гэту гульню выкарыстоўваюць у псіхатэрапіі, бо яна вельмі дакладна перадае, як галасы размаўляюць. Цікава. На Героі 3 Армагеддон да канфлікт справляецца яшчэ 500. Дзякую вялікі, Нердорам. Так, пра што ты кажаш? I speak as tongue. Робіш... Блін, ён нам у адказ.
Make sure it's all there. Official notes contain informants' names. If some of it has fallen into the hands of the RCM's adversaries, bloodletting will ensue. Гэта дакладны пераклад пра дзяўбе, я не ведаю, я просто пачаў ён гаварыць. Мы яму са старэлай формай I speaketh the tongue. На мове размаўляю я, скажем так, мы казалі. І ён пачаў нам рабіць у адказ тое же самае. Шекспір пайшоў. Кім Куцарай зараз літаральна пачынае шекспірыць у нам адказ. Робіш ты таксама дакладны спіс сваіх нататак? Do as thou also thorough inventories. He points to the ruined notes. Показывая на знищенные записки. Так, you should take stock of your notes, make sure it's all there. Ты павінен праверыць свае дакументы і пераканацца, што нічога не знікла. Але трошки перагортвае фразу, таму яна гучыць трошки дзіўна. Так. Официальные нотатки збіраюць інфармацыю аб імёны інфарматараў. Калі некаторыя з іх трапілі ў рукі супраціўнікаў RCM, можа пачацца разня. Ну, вось прыкладна такая херня. Ну, яна складана вельмі, тут складана, карацей. Каб перадаць вось гэтую нотку. Трэба просто... Насамрэч, самы просты прывід, як можна гэта дабіцца, гэта просто пераставіць слово ў сказе, каб яна гучала дзіўна. Не так, як звычайна людзі гавораць. Дакументацыя афіцыйная данные інфарматара утрымлівае. Вось такое зрабіць, і тады ўжо мы атрымліваем вось гэта Yoda style. Вось літаральна такое. І ўжо можна атрымаць сабе адчуванне, што гэта нейкая ну, як бы нотку вось гэтую мы атрымліваем. Яна не зусім састарэлая, але адчуванне ненармальнасці яна з'яўляецца. Вось, такім чынам можна гэта перадаць. Добре, я зраблю. Было б добра таксама пачаць рабіць нататкі з расследавання. Засіраю непрывабны кантэйнер, поўны прамоклых кардонаў, смердзючых ануч. А цяпер скажы, што бачаць твае арліныя вочы, альбо мы ўжо тут скончылі? Можна ўзаемнічаць некаторымі прадметамі. Кубак таксама забіраю. Выцягваеш стрэснуты кубак. На ім намаляваны дзіўны расісцкі вобраз жоўтага чалавека, які качаецца ў Афране. Ці ён старажытны? Толькі ў кантэксце сацыяльнай адчувальнасці. Бярем яго з сабою. Нельзян кідае позірк на кубак, а затым зноў пераносіць погляд на смецце. Добра, мы можам агледзець яго. Бум. Так, адной рэчы пазбавіліся, адначалі лейтенант з палёгкай. Думаю, што мы больш нічога тут не знойдзем. Добра. Мы можам узаемнічаць з нататнікам і з кубачкам гэтым. Давайте кубачак агледзім у першую чаргу. Гэта звычайная расійская кружка. Што тут можна чытаць? Неяк мала. Сапраўды кажучы, тут можна прачытаць многае. Паглядзіў на ўсе гэтыя зместы. О, божукна, пачынаецца. Што ты скажаш пра разбітую выкінутую кружку, якую сам дастаў са сметніцы? Першае. Гэты кубак з'яўляецца прыкладам расавай забабоннасці. Я выкарыстаю яго, каб паказаць, чаго нельга рабіць. Другое, я буду паказваць яго кожнаму гандляру, якога сустрэну, і буду казаць, вось твая бездумная ідэалогія. Трэці, гэты кубак патрэбіцца. Адхіляючы яго пасланне, я магу зарабіць палітычны капітал, якім замаскірую тое, якім стылі зарабляю грошы. Гэта значыць мае махлярства і растраты. Чацвёртае, гэты кубак не павінны трапіць у смецце. Гэта толькі смешны малюнак. Хіба людзі больш не ўмеюць смяяцца. І ведаеце, час для галасавання. Націскаю. Так, бачу, ага. Зразумеў. Вітаю, Мета Ігоры. Абіраем. Гэты кубак спатрэбіцца. Адхіляючы яго пасланне, я магу зарабіць палітычны капітал, якім змаскірую. Мы яшчэ і палітык. Мы, карацей,
дыска-коп, бомж, гэты самы яшчэ прадвеснік апакаліпсіса, як гэта, красмазаў і яшчэ і палітык. Мы літаральна ў палітыкі пойдзем. Ідэальны кандыдат. Палітык суперзорка. Яна яшчэ не гатова. Паліцэйскі палітык суперзорка. Калі хочаш зарабіць крыху грошай на ўгнанне людзей у пачуццё віны, калі ласка. Але калі хочаш зарабіць сапраўдныя грошы, то вырашай справу і пачні зноў атрымліваць заробак. Працаваць ідзі карацей. Так. Пашкоджаны нататнік. Гэта нацхац. О? Добра. Які ты знайшоў у сменніцы. Жаласная капуста з белых і жоўтых аркушаў, якія звісаюць з пластыкавай падкладкі, замацаваныя трымаючым металічным заціскам. Сумны від дапоўніўся слабым ароматам сродку для чысткі пісуараў. Цудоўна. Нацхац. Там леджеры гэта, нататнік карацей. Трымалка, забыў, як называецца. Нешта яшчэ? Кавалачак туалетнай паперы. А можа гэта сурветка? Не, туалетная папера. Адчайна зачапілася за заднюю сценку сіняй пластмасавай падкладкі. Гэта метафора цябе. Метафора, я ўжо пачаў размаўляць. Дзякуй, замкнёны нататнік, што сказаў гэта ўслых. Так. Агледзець туалетную паперу. Звычайна туалетная папера прылепленая да адваротнага боку пластыкавай падкладкі. Можаш яе чапіць, калі захочаш. Ачапі яе. Папера ўсё яшчэ мокрая, таму яна лёгка адклеіваецца ад пластыку. Табе трэба толькі зняць яе пальцам і вось, нататнік адразу выглядае трохі лепш. Марджиналі? Окей. Мне падавалася гэта наадварот, па тыпу значна лепш. Так, белыя дакументы, жоўтыя дакументы, паглядзець на падкладку, панюхаць шытак. Вось, давайте. Кіслы смурод раскладаючыся ежы пасягнуў цэлюлозу. Цяпер ён складае аснову яе водару. Акрамя яго ты адчуваеш таксама слабыя ноткі гнілога мяса, водар самой смерці. Мастак дадаў да гэтай кампазіцыі выразна адчувальны цытрусавы пах вадкасці для мыцця туалетаў. Маргінезна, мінімальна. Не, марджиналі. Так. Павінна быць мінімальна. Паглядзім на падкладку. Яна зроблена з цёмна-сіняга пластыку, дастаткова цвёрдага, каб можна было балюча камусьці стукнуць. Аднак край яе закруглены. Яна мае памеры У4, і калі трымаеш яе ў руцэ, здаецца тоўстай і цяжкай. Вільготная паверхня бліскучая. На заднім баку бачыш выгравіраваны літары. Мор. Патрэсці нататнік. Нешта ўнутры мякка грукоча. Няўжо там нейкая схаваная кішэня? Далікатныя прадметы. Перагародка не столькі схаваная, колькі прызначана для матэрыялаў, якія без абароны могуць лёгка пашкодзіцца. Заглянуць туды. Пластык блішчыць, як лазурыт, хаця і не з'яўляецца празрыстым. Вы не можаце зазірнуць у яго ўнутранасць. Як я магу гэта адкрыць? Рукамі. Лісткі памеру У4 завісаюць з прымацаванага да верхняй часткі падкладкі заціску. Калі што, U4 там рэальна ў арыгінале, то бок не А4, а ў гэтым сусвеце U4. Так. Паспрабуем яго дастаць, я так разумею. Яго можна будзе паўтарыць. На жаль, ты гэтага не робіш. Сціскаеш пластмасу, каб яе прасунуць, але нічога не адбываецца. Потым яе вырваць, потым спрабуеш выламаць. Захарасла халера. Аграму табе ўспыхвае гнеў сілай шаленства. На імгненне, перш чым ён сціх, ты адчуў, быццам гатовы заплакаць ад злосці, і гэта прымушае цябе задумацца. Чаму? Нататнік дрыжыць у цябе ў руках. Старонкі пачынаюць шамацець. Жаласная куча паперы, здаецца, пачала раптам па нейкай прычыне цябе баяцца. Добра. Паглядзім на заціск. Алюмініевы блок праходзіць праз шырыню падкладкі, уразаючыся ў дакументы. Гэта яго кракадзілавыя зубы трымаюць паперы разам. Побач прымацаваны звычайны алоўк з амаль што адсутным графітам. Тыгніце пальцам па алюмініі. На паверхні адрозніваецца срэбная налепка, квадратная бліскучая. Ты не ведаеш, якім цудам не заўважыў яе раней. Мы не будзем рамансіць нататнік, мы паспрабуем парамансіць нататнік, але мне падаецца, у нас не вельмі добрая взаемаадносіна. Нагадвае абвадны знак мору на тваім пінжаку, пра які згадваў паручнік.
І не казаў ён таксама выпадкова нешта пра фары свайго мотацыкла. Што там можна іх ачытаць? Лейтенант, ці гэта адзін з тых галаграфічных водных знакаў, пра якія вы казалі, паказаць налепку? Што? Пытае ён адарвана ад сваіх нотатак. Пабачыць налепку яму спатрэбілася некаторы час. Так, галагенавы водны знак, які выкарыстоўваецца для размяшчэння дадатковай інфармацыі на прадметах, што належыць службам МОР. Цікава, якой інфармацыі? Гэта залежыць. Акрамя маркіроўкі, якая прадухіляе падробкі, на маім знаходзіцца нумар і адрас аддзялення міліцыі. Дадзеныя размешчаны на іх залежаць ад даты выдачы галаграмы. Можа, на тваім будзе інфармацыя, колькі спраў ты вырашыў? Як я магу яго прачытаць? Дастаткова любога святла з адпаведнай даўжынёй хвалі. Раней згадваў пра фары сваёй кінемы. Так, спыняйся на хвілінку. Транспартныя сродкі МОРу маюць фары, спецыяльна прыстасаваныя для выяўлення галагенавых вадзяных знакаў. Гэта азначае, што вы можаце прачытаць вадзяныя знакі, калі толькі ўключыце святло. Гэта ўсё дзякуй. Міліцыі, так. Яны МОР альбо RCM, атрымліваецца, мы як бы паліцыя, копы, але пры гэтым у гульне выкарыстоўваецца слова міліцыя. Нашае увогуле, скажем так, месца, у якім мы працуем, называецца RCM. Ревашоль Civil Militia. Мы літаральна мы як бы і не паліцыя, як бы не міліцыя. І калі ўжо браць у свеце, мы і не паліцыя, і не міліцыя. Мы проста людзі, якія спрабуюць навесці парадак, пры гэтым не маем некага аўтарытэта, каб гэта рабіць. За намі цалкам нармальна ніхто і не стаіць там, я так разумею, фінансіруецца ўвогуле іншымі краінамі у гэтай мясцовасці. Так. У англійскам літаральна міліша. RCM, Revachol Civil Militia. Гэта поўная назва ангельская. У польскай перакладзена МОР як міліцыя огульна нешта там рывашольска. Нешта так. Мы кшталту шэрыфаў. Вось гэта бліжэй за ўсё. Шэрыфы, хутчэй, вось самая бліжэйшая да ідэі. Літаральна проста з мясцовых нехта, хто згодны гэтым займацца. Так. Прагадзіце белыя дакументы. Я не памятаю толькі, кім яны як бы RCM як бы нікім не кіруюцца, я так памятаю. Там як бы кіруюцца, але не. Трэба паглядзець на вікі, я ўжо не памятаю дакладна, чым дакладна там прыкалдэс з іх кіраваннем. Але фокус у тым, што у гэтай мясцовасці няма дзяржавы. Гэта тэрыторыя асобая зона кантролю, якая кіруецца іншымі краінамі, групоўкай іншых краін. Пры гэтым не мае свайго самакіравання ніякага. Яна залежная тэрыторыя, скажем так. Рывашольская зона кантролю. Так, яны не зусім белыя. Маюць жаўтляватыя ад сонца і алкаголю палосы, а також пакрытыя сіняй сеткай шчыльнага рукапіснага тэксту. Чарнілы расплыліся, нібы фарбы плакатныя, і расцягнулі свае мацкі на ўсе старонкі. Сама папера пазначана слабавіднымі чырвонымі лініямі, што ўтвараюць кароткія абзацы. Кожны некалькі старонак вы бачыце чырвоную пячатку з надпісам «Справы задакументаваць». Актаў гэта нямала. Вы налічваеце больш за 100 прамоклых, памятых, абадраных старонак, якія рассыпаюцца ў вас у руках. Яны здаюцца досыць уладкаванымі, запоўненымі выключна шчыльным, але вельмі неразборлівым пісьмом. Што там ёсць? Пра што яны? Пра працу, пра цяжкую працу, пра галечу, пра раён Джамрок. Гэта нататкі са следстваў, пачынаючы з студзеня сялетняга года, 51-га. Накладную колькасць іх цяжка ацаніць, бо не хапае старонак. А яшчэ выкарыстана дзівосная канвенцыя назваў, але іх як мінімум 20, можа нават 30, пачатых, незакрытых. Палова сакавіка. Ты спрабаваў вырашаць у сярэднім 2 справы на тыдзень. Ці 2 справы на тыдзень гэта вялікая занятасць работы, лейтенант. Падамае позірк з-пад нататак. 2 складаныя справы гэта даволі шмат. Так, трэба сапраўды моцна намагацца. Я б не рэкамендаваў гэта, можна пачаць рабіць памылкі. Здаецца, што 2 справы на тыдзень гэта мая на цяперашні час рабочая нагрузка, лейтенант, але я не ўпэўнены, ці я іх вырашаў. 2? Спытаў ён, падымаючы бровы. Гэта шмат. Я не меў на ўвазе, дарэчы, што вы робіце памылкі. Гэта было нахабна з майго боку. Не сумняваюся, што зрабіў шмат памылак.
Нічого страшного, киває головою, після чого поворочує її до своїх нотаток. Усі ми часом помиляємося. Креслені листи сохнуть у твоїй руце, як жабри виняті з води риби. Писання виключно щільне, хоч в основному нерозборливе. Было нечто про номенклатурную конвенцию. Так, подобно на тое, што ты ўжываеш. Назовем гэта паслядоўная, але літаратурная сістэма. Пры кожным расследаванні запісваеш на палях нумар справы, але што значна больш паказальна, большасць з іх маюць таксама назву. Можна было б назваць гэта тытулам, натхнённым крымінальнай фантастыкай і весперскімі паліцэйскімі серыяламі. Весперскімі? Так, Веспертін. Краіна нейкая. Ой, да яшчэ і напісанае з галоўнымі літарамі? Так. Усё вялікімі. Адна называецца «Мурал новага свету», іншая «Забойствы з квадратнымі шарамі». Яшчэ адна «Злачынства, якое нельга распасці». Зараз. Невырашымае злачынства. Яшчэ якія-небудзь. Іншыя здаюцца менш прыгнятальнымі. Хлопцы на канапе ў нечаканым месцы ці забойства ў курыльні для водных люлек. Нават адзін без прызназоўнікаў. Убураны дом. Бураны? Чаго? Collapsing tenement. Разбураны дом. Шмат разоў з'яўляецца матыў забойства. Ты любіш гэты хмуры стыль з забойствамі, так? Не абажаеш. Ты чалавечая выміральная прылада, амаль на 100% інтэлектуал. Мне падабаецца, як яны ўнутры проста паміж сабой гэта самае канфліктуюць. Збор гэтых спраў адно цэлае запатрабуе намаганняў, але гэта можна зрабіць. Пазней, калі скончыш уважліва іх разглядаць. Так, кім мае справы відавочна называюцца згодна з нейкай канвенцыяй. Маеце альфанумерычнае? Супрацоўнік аддзялення час прыбыцця на месца? Не, я маю на ўвазе не нумерычную, з назвамі. Ты маеш на ўвазе тытулярную? Так, я таксама яе выкарыстоўваю. На нашу абарону дадам, што гэта робіць амаль кожны ўмор. Вось, наша міліцыя. Чаму? Гэта рэштка з пачатку дзейнасці мору. Адразу пасля рэвалюцыі, калі ў арганізацыі ніхто не ведаў, як гэта ўсё робіцца. Да сённяшняга дня гэта з'яўляецца неафіцыйным звычаем. Службоўцы карыстаюцца гэтымі званнямі ў ўнутраных размовах на таму працы. Бачу, што назваў адну справу забойства з квадратнымі кулямі. І зноў на вашу абарону. Адзін назваў, зазіраю на таткі чалавек з дыркай у галаве. Гэта была сапраўдная асоба, якая сапраўды загінула. Нягледзячы на гэта, я прыдумаў такую назву, бо палічыў яе смешнай. Спадзяюся, яго сям'і ніколі пра гэта не даведаецца. Што з ім здарылася? Яго галавы прабіў якара для рэек. Ён загінуў. Гэта было няшчасны выпадак на працы. Палічыць старонкі. Мне трэба стварыць афіцыйную справу. Ці маю я на гэта месца? Маеш. На дакладна адну справу. 15 сторонок блізка да канца здаюцца непашкоджанымі. Нанесеная на паперу сетка стварае структуру для дакумента і дазваляе разбіць следства на асобныя задачы для выканання. Калі ўсе задачы будуць выкананыя, справа будзе закрытая. Задакументаваць. На жаль, каля нататніка толькі стары, моцна зношаны асадак. Карцею гэта. Не варты гэтай важнай хвіліны. Кім, у тебя есть асадка? Лейтенант глядзіць на твой сіні нататнік. Для яго прымацаваны дзве тоўстыя бліскучыя асадкі, якія нагадваюць боепрыпасы вялікага калібру на амуніцыйным поясе. На амуніцыйным поясе. На поясе з амуніцыяй. Нічога не кажа, проста стаіць на іх глядзіць. Можна даць мне адзін? Маю на ўвазе, што я даю яго табе з неахвотай. Так, узяць гэтую прыгажосць і задакументаваць. Цікава, адкуль аўтаматычнага пераклада столькі памылак. Гэта ChatGPT. Таму і памылкі. Памылкі ў асноўным, яны не спалучэнне словаў і, як і любы перакладчык, ён бы памыліўся ў спалучэнні паміж двума словамі. Ось. Але ён іх прыдумаў. Так, месцамі ён словы проста прыдумвае. Ён можа проста прыдумаць некаторыя словы. Я чытаю, як чытаю, таму што задумвацца над кожнай гэта балюча зараз будзе. Я зараз не рэдактурай займаюся ўсё ж такі, а проста гуляю. Вітаю, Багема, вітанкі.
Вось, апіскі тут да халеры. Ён час ад часу, я кажу, у мяне ў адной з версій перакладу было нейкі кітайскі альбо японскі іерогліф. Просто так. Просто так у сярэдзіне слова. У мяне зараз ёсць літары, якія не выкарыстоўваюцца ў беларускай мове, у ангельскай, у польскай, у турэцкай. І ён просто дастаў літару, якая не выкарыстоўваецца ні ў адной мове, шрыфты на якія я запакаваў. Ён просто бярэ літару і херачце ў сярэдзіну тэкст. На Кіберпанк 2077 адпраўляецца 1000. Дарэчы, наконт Кіберпанка, ось, шліхай сюды, там, там ёсць, там хапае, там да халеры такога. Дарэчы, наконт Кіберпанку. Ёсць мод, які робіць суперрэалістычным нейкім, там супер-пупер гэта сама візуал у ім. І я думаў, можа проста з прыкалдэса паспрабаваць яго паставіць сабе. Мне падаецца, мой комп можа выцягнуць гэтую халеру. Просто што я не ўпэўнены, наколькі якасна, і ці будзе ён тармазіць моцна альбо не. І ці варта яго ставіць для чалавека, які ніколі не гуляў у кіберпанку. Ну як, гуляў толькі ў пачатак кіберпанку на самым яго выхадзе. Вось. Ён так вырашыў інтэлект. Ну, скажу, што насамрэч ад ChatGPT ёсць плюсы, таму што некаторыя рэчы, якія нават і блізка другія перакладчыкі. Я б спробаваў Google і яшчэ, ну, напрыклад, DeepL не мае беларускай мовы. Ну, то бок, я абмежаваны такімі рэчамі. Не ўсе перакладчыкі здольны ў некаторыя выразы і складаныя сказы. Яны іх блытаюць яшчэ мацней, чым ChatGPT, таму... шмат чаго. Адзінае, вось што я шкадую яшчэ, што адзінае, я бы, можа, сумясціў там, дзе ёсць лаянка, я бы пакінуў той же Google Translate, а там, дзе лаянкі няма, пакінуў бы ChatGPT. На жаль, у мяне няма дэтэктара лаянкі, каб я мог вызначыць канкрэтна гэта. Я не магу нічога параіць, бо ніколі не тэсціла, але паглядзець цікава было б, вядома. Ну, вось, такая думка была. Дакладна, хутчэй за ўсё на стрым, на першы я бы запусціў як ёсць, як гульня з'яўляецца, каб проста праверыць, што ўсё ў парадку, і ў той жа момант пагуляцца, як у арыгінале. Вось, і калі мы выберемся ў адкрыты сусвет, скажем так, там, пасля пралога, то там можа быць у пэўны момант узяць для параўнання, паставіць мод, можа на адзін стрым і паглядзець, як яно з ім выглядае. Можа там сайт-квесты нейкія парабіць спецыяльна ў прыгожай графіцы. Ось. Калі да гэтага дойдзе. Так. Выкананыя табой заданні пераносіш сінія падоўжаныя асадкі на паперу красаватым почеркам, падобна да таго, якім запісаны астатнія літары ў нататніку. Пісаць табе лёгка, робіш гэта амаль аўтаматычна, мовай, створанай з думкай пра разумовую дысцыпліну і прастату. Аглядзець цела ахвяры. Дапытаць кіраўніка бара. Цяжка назваць гэта паэзіяй, але паэзія тут была бы недарэчы. Так. Выкраслі тыя задачы, якія ўжо выканаў. Раздаецца прыемны шурхот накарбаваных на паперы ліній. Накарбаваных? Накарабаных? ChatGPT. Так. Так, цябе мы завяршылі, здаецца, кажа гэта. І цябе таксама. Рэчы, якія трэба зрабіць, і тыя, што ўжо зроблена, вось тканіна рэальнасці. Гэта надзвычай карысны інструмент для дэтэктыва грамадскай міліцыі. Застаецца толькі прыдумаць назву для справы. Паручніку, выпадкова не далі нашай справе назву? Не, уласна кажучы, не. Маеш які-небудзь ідэю? Павешанік. О, для фурыі люстра гэта дом. The Furies are at home in the mirror. Гэта з гэтага верша пачынаецца гульня. Вось. Я думаю, яго возьмем. Заходзячае сонца. Гаўно на паліцы? Так, гаўно на паліцы. Там щито на стік. Не, фурыі. Ну, у сэнсе А, дарэчы, глядзіце. Там фурыі. Я не ведаю, як гэта нават чытаць. У мяне ламаецца розум. Карацей, там ёсць верш. Не памятаю аўтара, з галавы вылецела. Я вельмі дрэнна імёны яшчэ запамінаю, таму яшчэ горш ад гэтага становіцца. Ён пачынаецца, толькі самых пачатак яго выпісаны. Гэта для фурыі, то бок, ну, там вось гэты, як яна, ну, карацей, фурыі, так? Для фурыі люстра гэта дом. Нават нават у неглыбокай вадзе, магчыма, нават у самай празрыстай вадзе магчыма патануць.
нешта такое, я зараз магу блытаць. Там увогуле ўвесь тэкст гэтага верша, ён пра тое, што вас чакае, скажем так, пра тое, наколькі небяспечна тое, што вы можете пабачыць у люстэрку. Калі коротка так, яно пра шмат чаго. І вось гэта вельмі падыходзяча. Фурыі. Так, ну, відавочна, яна яму не даспадобае. Ну, не ведаю, шчыра кажучы, што не адчуваю ўнутранага канфлікту, да якога гэта адносіцца. Акрамя таго, наконт унутранага канфлікту, там літаральна, калі ўжо так казаць пра гэты верш, ён пра ўнутраны канфлікт. І калі што, вось люстэрка гэта ў пачатку, яно адлюстраванне гэтага канфлікту з верша ў пачатку гульні. Ось. Маглі б прыдумаць нешта менш паэтычнае. Звычайную назву, так? Падумай, якой яна мала б быць. Прыстойная звычайная назва. Так, ведаеш, як бы гучала гэта звычайная назва. Але яна такая невыразная, калі ласка. Няхай гэта будзе штосьці іншае. Так. Павешанік давайце. Выдатна, цудоўная ідэя. Мне таксама праходзіла гэта ў галаву. Віселіца. Hangman. Павешаны, карацей. Добрая, моцная назва. У нас вельмі добры загаловак для гэтай справы. Пашу называць яго шубень. Просто літаральна ў адным дыялозе, атрымліваецца, мы прапанавалі яму варыянт павешаннік. І ён такі, цудоўная ідэя, віселіца. Я так і запішу, шыбеніца. Так, шыбеннік. Вось. Ну, зноў жа, кожны радок перакладаўся ў незалежнасці ад любых іншых, у іх няма парадку, яны запіхваліся ў ChatGPT проста, ну, як трапляліся ў тэксце. І там няма ніякага парадку, немагчыма было зрабіць кантэкста ніякага. Калі я дадаваў у промпты для перакладу любое згадванне Disco Elysium, то яно мяне пасылала, час ад часу пачынала мяне пасылаць нахрен, па тыпу я не магу перакладаць тэксты з гульні, у якой ёсць аўтарскія права. Вось. Пры гэтым перакладала 9 з 10 сказаў, яна перакладала, толькі на 1 з 10 прыкладна ламалася. У выніку, як бы, ну, прыйшлося проста пакінуць яго па-за кантэкстам і проста атрымаць той результат, які атрымаўся. У выніку ўсё роўна не блага, але ж, ну, выпраўляць рукамі тут хапае. Я скажу шчыра, я думаў, што будзе настолькі дрэнна, што проста звычайны праход проста вачыма па тэксту, гэта будзе паляпшэнне, значнае паляпшэнне тэксту ў любым выпадку, нават без кантэкста, калі яго проста чытаць. Зараз я скажу, што шмат якіх праблемаў, якія ўзнікаюць, яны ў асноўным з-за таго, што адсутнічае кантэкст у перакладчыка. Так? І з-за гэтага, зноў жа, таму я вяртаюся да думкі, што выкарыстаць дрэва дыялогаў, дастаць яго з гульні, гэта правільны падыход зараз будзе, таму што ён выратуе, хаця бы дасць кантэкст, ну, калі рукамі проста рэдагаваць, то хаця бы можна пабачыць кантэкст, які можна будзе выправіць. На жаль, ёсць такая верагоднасць, ёсць не нулявая верагоднасць, што мне не атрымаецца, таму што ўсе дрэвы дыялогаў, якія людзі даставалі, якія я бачыў, як людзі дастаюць, і прылады, якія яны выкарыстоўваюць для састарэлай версіі Disco Elysium. Да, зараз мы гуляем у The Final Cut, і гэта зараз адзіная версія Disco Elysium, якая прадаецца ўвогуле. Але тое, што я бачыў, яно ўсё выкарыстоўвалася для папярэдняй версіі. Таму, калі я буду даставаць, то хутчэй за ўсё самастойна знайду, дзе яно ляжыць, як яно прыкладна размешчана. Хутчэй за ўсё яно будзе разбіта на сцэны і на ўзроўні. І ўжо нейкім чынам я буду проста аўтаматызаваць гэтую вось халеру і спрабаваць даставаць. Так. Закрываем справу. Не столькі ты іх закрываеш, колькі адсоўваешся ад смярдзючых папераў. Цяпер яны крыху далей твайго носа. Так. Так, логіка. Ці магу я зараз прачытаць справы? Жоўтыя дакументы, што гэта такое? Унутры ты бачыш тонкія празрыстыя лісты паперы з капіявальнай праслойкай. Некаторыя неонава-жоўтыя, іншыя светла-чырвоныя, усе пакрытыя палямі для запаўнення, якія нагадваюць баявыя шэрагі войска. Гэта, здаецца, афіцыйная форма, чакаюць на запаўненне. І вырвіце іх з нататніка і аддаць іх камусьці. А каму гэта ўжо залежыць ад формы? Якія віды гэтыя формуляры?
Ёсць тры. Наверху наверсе штрафы за парушэнне, пасярэдзіне павесткі ў пастарунак, а ўнізе фармуляр палявой аўтапсіі. Кожная з іх настолькі нескладаная, што лёгка зразумець. Не трэба быць выбітным інтэлектуалам, каб выконваць працу паліцейскага. Так, штрафы за парушэнне. Штраф у памеры ад 20 да 250 рэалаў. За сур'ёзнае парушэнне можна накласці штраф у памеры 1000 рэалаў, але патрэбны дадатковыя дакументы. У астатніх палях знаходзяцца падрабязнасці працэдуры налажання штрафаў. Аднак яны, здаецца, прыемна неясныя. Так, павестка пастарунак. Яны маюць вельмі пануры гук, указваюць дату пануры гук, дакладна там пра гук? Ну сапраўды пра гук. Указваюць дату і час, калі выкліканы мае з'явіцца на указаным пастарунку. Пад самім выклікам выпісаны правовыя наступствы, якія пагражаюць за яго ігнараванне. Палявая аўтапсія. Некалькі старонак тонкай яскравай чырвонай паперы з капіравальнай паперы. Там пералічаны розныя параметры цела мёртвай асобы і палі для выпаўнення. Узрост, пол, стан унутраных органаў. Колер рагавіц, сляды пасля нападу драпежнікаў, стан геніталій. Окей, дзякуй табе, вялікі цела як інструмент. Ты мне вельмі дапамог. Так, засталося толькі запомніць гэтай формы і ўручыць іх людзям. Пратаколы для неслухмяных, выклікі для злыдняў, аўтапсіі для мёртвых. Адкрыў зараз Unreal Tournament 2004 і ашалеў ад дыназаўра. Ад дыназаўра? Нагадай-ка. Про якога дыназаўра там гаворка? Астатняя частка смярдзючай цэлюлозы знаходзіцца ў значна горшым стане. Сцісканне з аднаго боку аркушаў, а з другога бока падкладкай мусіла захаваць далікатную кальку. Пра сэнсе, што яна пра самого... У сэнсе, што яна добрая, альбо дрэнная, я зараз ноту не зразумеў трошкі ў гэтым. Таму што я ў яе нешта тыркаў у 14-м, можа, годзе яшчэ раз. Таму што я ёй да халеры часу прасядзеў. Добрая, проста старая. Візуальна, так. Я думаю, квадратныя мадэлькі трошкі вочка рэжуць, але ж яна крутая. Я не ведаю, яна настолькі прыемна дынамічная. Я з тых, хто не вельмі люблю Counter-Strike, таму што мне не вельмі падабаецца стральба. Я больш чэл, якому падабаецца Quake і Unreal Tournament. Для мяне яшчэ пытанне, што мне больш падабаецца. Вось. І вось у мяне такая халера атрымліваецца, што Unreal я гуляў... У адзінку я гуляў у Unreal больш. У мультиплеер я гуляў у Quake больш. Вось прыкладна так. У адзінку мне вельмі падабалася, як страляць у гэтым сам. І зброя. Зброя ў Unreal проста чмурэнная. Таму што, такой, вось асабісты гэтай, напрыклад, дыскі гэтыя, камбінацыі з плазмагана, напрыклад, калі ты страляеш там шарыкам, а потым можа у яго ж стрэльнуць і выбух атрымаць. Вось гэта круто. Вось. Так што так, Quake і Unreal, я больш з гэтых людзей, таму што пры гэтым я люблю альбо суперсімулятары, нейкія падрабязныя, такія рэалістычныя па тыпу армы, так? Альбо Project Reality, Battlefield 2 Project Reality. Вось такія, ведаеце, военныя сімулятары, уже зусім падрабязныя, дзе ты 20 гадзін бяжыш, і потым цябе снайпер здымае з 2 кіламетраў. Літаральна з 2 кіламетраў, а не вось гэтыя мікраснайперы. Не, яшчэ я гуляў даволі шмат у Call of Duty мультиплеер, у Modern Warfare, але ён таксама нейкі дынамічны, і стральба там неяк... Яна... У гэтым самым, у Counter-Strike мне не падабаецца стральба, таму што яна нейкая адначасова... не аркадная нейкая, як у тым жа Unreal Tournament, так? І ў той жа момант нерэалістычная хаця бы на ўзроўні Call of Duty. Ведаеце, яна вось завісла ў мяне ў нейкім крынжовым стане, мне яна вельмі не падабаецца. Вось. Такая вось халера. Мяне зараз закідаюць усе, хто любіць Counter-Strike, але вось у мяне ёсць. Яна не трапляе ні ў нейкую фантастычную нотку такую, ні ў нейкую рэалістычную выніку. Яна проста пасярэдзіне завалілася. Яна па спаборніцтвах. Дык мне падабаюцца спаборніцтвы, так? Я люблю кіберспорт. Мне падабаецца, калі гэта... Мне падабаецца, што, скажем так, любы
той же Quake, ён такі же кіберспартыўны, як і гэта самае, як і Контра. Толькі Counter-Strike людзям падабаецца, людзі на поўным сур'ёзе ж падабалася ім, скажем так, людзі зрабілі з Counter-Strike кіберспорт, а не кіберспорт зрабіў Counter-Strike як гульню, разумееце? Ось. Так што, ну, я думаю, я просто, можа, не... Ну, я як бы разумею, што яна падабаецца, але ў той же момант мне не падабаецца... Вось, просто мне не падабаецца самае галоўнае, што ты робіш у гульне. Як ты страляеш. Мне разброс, я не разумею гульні, я не адчуваю яго, я не адчуваю сімулятыўнасці гульні ніякай, таму нейкі... Я не магу сабе уявіць... Напрыклад, была Сват, старая гульня, каапам, ачмурэнна праходзіцца, калі вы атрадам урываецеся ў будынкі. Гэта ачмурэнна адчуваецца, напрыклад. Не, дык, блин, на Quake на поўным сур'ёзе людзі там задроцілі ў кожны піксель, так што гэта жорсткая халера. Ось. Так. Давайте паспрабуем прачытаць справы. Не атрымалася. Ці гэта магчыма? Так. Лёгка? Не. Табе трэба прыдумаць нейкую просто археалагічную сістэму, якая дасць магчымасць пераўпарадкаваць рэшткі тваёй былой працы. На дадзены момант нічога не трымаецца разам. У цябе ў распараджэнні ёсць толькі некалькі дат і нумарычная сістэма назваў. Ну, добра. Потым. Адкладзем. Дарэчы, гледзячы ўжо на гадзіннік, мне бы скончваць, таму што сам сябе пераклад не запакуе. Вось. Таму я гэтым сёння буду займацца. З шрыфтамі я скончыў. Можа быць, яшчэ я змагу змяніць дыслексічны шрифт, калі вы бачылі, там з ім праблема даволі сур'ёзная, калі я на яго пераключыцца, вось. З-за дыстанцыі паміж літарамі. У выніку ён у некаторых месцах, ну, збольшага, вы бачыце, вось, напрыклад, тут, ён занадта вылазіць паўсюль. Карыстацца ім магчыма, стала магчыма, таму што дагэтуль ён увогуле не працаваў. Але ж, напрыклад, доўгія назвы, альбо яшчэ што-небудзь, яны ствараюць праблему з гэтым шрифтом, таму я пакуль гэта адкладу, ім можна карыстацца. Я думаю, з Кодсін я пасяджу, можа, выкліку яе, можа, яна дапаможа наладзіць шрифты гэтыя, але пакуль я адкладу і больш канцэнтруюся на пошуках дыялогаў пасля таго, як закіну новую версію у гэты самы, у Nexus Mods. Так, дзе там наша дыслексія, вернем назад. Ну і менюшка, вядома, меню не будзе ў новай версіі, яна нармальная, я пакіну яе проста як была, я не буду яе чапаць, это я эксперыментаваў у сябе. Так. Сёння мы толькі трошкі пацярпелі ад радыёразмовы. Ну мы... Так, мы прайгралі радыёразмове, літаральна. Так, давайте глядзець, хто у нас чым займаецца? Хто у нас што робіць? Глядзім. У нас зараз... Бачу, Шаграе ў Кіберпанке. Міхась Гареза ў Half-Life, другі. Ватафака Балера ў складзе. На Unreal Tournament Camp адпраўляецца 1000. Так, і... Project CV. Слэшер гуляю Project CV. А што такое Project CV? У яго зараз чорны экран. Што гэта такое? Project CV? Гэта нейкі сімулятор ваенны на танках. Добра. Давайте я вас сёння адпраўлю да Міхася. Ён гуляе ў Half-Life другі. Ён ужо з перакладу на беларускую. Вось. Раз у нас сёння тэма перакладу, можам да яго завітаць. Яшчэ і пераклад Half-Life другого паглядзіце. Альфа новай гульні ад Wargaming. Окей, нават не чуў. Добрага вам вечара. Мы пабачымся з вами заўтра. Заўтра мы будзем гуляць у Mass Effect 2 з легендарнага выдання. Будзем рамансіць усё, што рамансіцца. Ось, пабачымся заўтра. Заўтра я планую яшчэ правесці, пакуль я тут адпраўляю рэйд. Вось. Заўтра я планую зноў пакруціць нашу карусель па галасаванню і паспрабаваць абраць сабе штосьці на аўторак. Паглядзім, як з гэтым атрымаецца. Вось, можа, ў гэты раз не лідар трапіць. Добрага вам вечара. Паляцелі да Міхася.